Вітанечкі, мої шановні. Так, ми з вами то вже пачалі. Все, гук ёсць. Трансляцыя пайшла, у мяне гульня, вядома, што пайшла. Зараз мы толькі з вами долучымся до нашай групоўкі. Стрымерскай. Одну хвіліначку. Вось тут. І вітаночки. Віталки дед. Зловили деда. Ось я і казав. Ловите деда. 20 хвилина. Зараз. Дед, тобі мікрофон треба підключити основний. Так, зразумелось. Хвилиночку. І я зараз тобі ще запрошення закину. Не, усе працує. Могильщик, усе мусить бути добре, тільки зараз. Але ми чуємо тебе як з ноутбучного мого мікрофону. У Дискорді менавіта, так що можеш поглядати на Дискорда, може я... А, так, докладно, минулого раз то саме було. Відовочно. Ми ж розмовляємо про Дискорд. Хвилину. Во. Мусить бути добре. Так? Видатно. Так, добре, все працює. Все. Так, мені подається, ми все. Долучися до Stream Together тады. Так, подумал, что калі рятаваць гульню можна будзе толькі мінімум 1000 дайсаў і адпаведна правяраць, калі на гульню закидывалі больш за 1000 апошні раз. Трэба падумаць, я пакуль пакіну як ёсць. Цудоўна, што людзі па 100 нават прасоўваюць іх, то бок, ну, просто прасоўваюць і правілы аднолькава распаўсюджваюцца. Карацей, буду думаць, рэбадак. Можа быць, гэты эксперымент мой наш. ВРВ вітаночкі, Алексеевич вітаночкі, усіх рады бачыць. Ламаю гэтым чынам. Але пакуль назіраем. Пакуль ён робіць тое, што хочацца, просто не трохі больш напружана, скажем так, галасаванне працуе. Вось, назіраем. Ось, але думка цікавая. Так, дед Максим, мы цябе чакаем у Stream Together. Не ведаю, запрашэнне прыйшло, не прыйшло. Куды кідаў? Ну, у Твічы яно ж працуе полностью праз Твіч. Твіч. Хвилинку. Не, нічого не бачу, пакуль што. Давай яшчэ раз. Можа, спасылку кинь асабістае. Давай, зараз я яшчэ раз закіну звычайным спосабам. Так, хоп, send invite. Ужо зроблена. Так, ладно. І тады я спасылочку табе закіну у Discord. Напрамую табе. Вось. Інвайтик. Меня засмучае, што на вылет трапілі гульні з вялікай колькасці дайсаў і не старэйшыя за месяц. Яно трохі так. Я сам не ўпэўнены, што мне гэта падабаецца. З плюсаў, што я жадаю, гэта падсціснуць спіс далей. То бок прамусіць спіс падсціскацца. Эканоміка мусіць быць бязжальнай. Маільшчык бізнесоўца. Яно рэальна, ну, тыпу такая сітуацыя, просто што 72 гульні і ўсе як бы за апошні месяц галасавалі. Гэта, канечне, цудоўна, але ў той жа момант, калі будзе вось гэтае спаборніцтва пэўнае, у нас застанецца менш пазіцый у пэўны момант. То бок, ну, ён больш такі прям тое, што рэальна хочацца, застанецца. Твіч дзіўны, ён мне зараз паказаў, што ты да мне не запрасіў, хаця я ўжо далучыўся. Окей, добра, цудоўна. Дзякую яму вялікі своечасова. Так, добра, мне падаецца, усе ёсць, мы цалкам разам. Усё цудоўненька, шэры чат, я бачу, што ты ёсць. Добра, я здымаю сервер з паўзы. Оба, я жывы. А што мы рабіць збіраліся? Я ўжо не памятаю, ні халеры тут. Мы збіраліся не паміраць, там што рапухі падаюць. Не галадаць, гэта ў назве гульні напісана. Вось што мы збіраліся. Так, я сапраўды я ні халер не памятаю. У нас вясна. Опанькі. Так. У нас вясна, я тут сабе вырошчваю розна. Блін, у мяне поўнасцю ўсё забіта. Я хоць не галодны. У мяне няма нічога, таму што я памёр, відаць, перад канцом стрыма. А вось твае рэчы, яны тут ляжаць на базе. Калі ты прыбежыш на базу. На новай базе, так? Так. Тады вяртаюся. Чарлі, ты хто не ведае, у нас ёсць карацей база. Калі гэта можна назваць базай, тое, што вы бачыце, гэта ёсць база, і тут у мяне характэрная ферма ёсць. І карацей, гэта ўсё, што у нас ёсць. Я віншую вас гэтым.
Хе-хе-хе. Так, у нас уже вечер наступае пакрыху. Так. А дзе ты знаходзішся? Я ля брамы стартовой. Ага, а чаму ты мяне на мапе не азначаешься? Потому что Альбо я яно не стелс- павінна. Я стелс А, павук. стелс павук. Зразумеў, зразумеў. Навуковы апарат. Што бы такога вынайсці? Ну, там можна вынести выключна то, що дозволено вынести. Мяне трохі колькасць рэцэптаў у паніку кідае. Я рэальна я ж проста звоню незнаёмы і я такі, о боже, колькі ўсяго. Ну, паніка гэта нормально. Добра. Спакой гэта сацыяльны канструкт, зараз вось гэта пачнецца, так? Абсолютно. У нас вогнішча амаль таго памірае, дзе ў мяне хоць што-небудзь падкінуць туды. У нас жа дровы нешта было. Я не могу сур'ёзна ставіцца да сусвета, калі сусвет буськае тебе ў дупу кажа, што ты абраны, што вось у тебе ўсё будзе добра. Так, трэба прабегчы ось тут такая у нас вось тамака. Не, гэта дошки. Блин, а те... Дед Максим Калявский, можешь запалить вогнище? У тебя секера есть. Ты уже вырашаешь эту проблему цудовно. А вось Так, і я. это Ким. Так, мне потрібно неяк разобраться у своем инвентаре, тут некая жесть. Отказано за загород магичек, за пауков, Максим за каштан. Ну, у нас все по плану, все по плану. Ну, у нас размеркование... Я вось згадаў учора, Арыгана нагадала мне, што я там каштаны мусіў збіраць. Але ў мяне пакуль што адзін. Так. Вільготны гарбуз. Так. Ідзе куды? Ідзе вось сюды. Оп. Гэта цефтелькі, яны як робяцца, нагадайце. 3 Два чагосці мяса. і одно мясо. Ну, мясо лепш ну, ось одного мяса у мяне няма. А ў халадзільніку паглядзеў, лядоўні там А, ляжана. у Я мяне кінуў. у мяне ёсць лягушачыя, жабячыя. Давай. Ногі? Лупашу. Французская зараз будзе. Альбо лазанька, альбо цефтелькі. Я зараз убачу магільшчыка, хацеў секеры ударыць. Бо Спокойно. Я ж все Алло. пазабываў. Спокойно. Friendly Fire тут Так. ёсць. Friendly Fire? Не, у нас же не отключено, гэта сам. Мы ж адключалі ў першы стрым, падаецца нам. Отключалі. Чому траулер А поднял? навошта? Так. Траулер? Что такое траулер? Зараз пагляджу. Ну вось гэтая вось А ё-моё. рыбалоўная халера. Ага. А што з ім рабіць? Ён рыбу тут ловіць? Так. Рыбалоўная рыбы халера ловіць рыбу. Не, гэта не дзіўна. Вельмі у арыганы размаўляючы. О, слухайте, у нас багет нейкі атрымаўся. Жабвіч. Гэта сэндвіч, толькі жабвіч Ну атрымаўся. Окей. Неблага. Давайте жабвіч зайдзем. Ном. Так, на мапе хаця б быць пагляджу, дзе мертвым гэтыя незручна. бярозкі Мне могуць падабаецца, быць. колькі ў мне хп. Грибочки псуюцца. Трэба ісці на поўдзень, бачу. Рецепт суп з сямі рапух. Мы такіх даваць умеем? Мы толькі 4 рапухі можам пакласці. Я гляджу на магчымасці нашага казана гэтага і вельмі абмежаваныя. Ну так. Так. На што? Інвентар же тут няма інвентара. Я зараз да кнопачак прызвычайваюся. Паладзін, вітаначкі, усім вітаначкі. Всем вітанкі. Добрага Вітай, вечара. Владзін, вітаначкі. О, дарэчы, добрая парада, дрэмер кажа, бярозкі трэба ўсе павырубаць. Да чарту. Нам. Мы свой гай А тут пасадзім. дзе? Я прапусціў нейкае паведамленне, не бачу зараз. Бярозкі кайфовыя, не чапайце бярозкі. А як здабыць гэтае жалудышча?
Дачакацца, Жолудем. пакуль бярозкі будуць дарослыя. Трэба абавязкова чакаць, пакуль яны будуць у Ну, максімальную вышыню, і тады з іх будзе валіцца, па-першае, 2 каштаны, і можна будзе садзіць адзін жэрці, і па-другое, шмат дошак. Ну, бярвенне ў сэнсе. а нагадай, на якую ну, кнопку, каб ён збіраў аўтаматычна ўсё, што побач з ім. Прабел, здаецца. О, Добрая вось раніца. Спокойно. Слухайте, а чому не пабег на лезли полдзень. руки ў гэтую ноч? То? Руки ж звычайна ўначы лезуць, да. Ну так я калі як? У сэнсе, калі ім стрэльні, тады і гэта лезуць. была лайтовая ноч. А, то бок яны не кожны дзень? Я так Не, яны самі вырашаюць, калі ім хочацца, калі не. А для казан 4 эпохи. Так, у нас усё улічана. Боже, я не... Давайте я на разведку пойду, якую я тут не ведаю на ваколе ніякага. Чым мы здымаем праклён? Нагадайце, калі ласка. Ну, ось Што? тое, што у нас ХП зменшанае, праз тое, што мы паміралі. Мы Э, гэта прыбіраем. Лек, там бустер нейкі ёсць, які тэркнуць можна сабе. Найці узгадаю. Я просто звычайна рэдка паміраю, таму я нават не памятаю, як гэта лікаваць. Я могілкі знайшов. А? У трох померли Похваляю. тут. Ты просто Буквально. новый гулец, ты толькі навучышся нормально рэдка паміраць, калі толькі пачынаеш гуляць у гэтую гульню. Так, узмацняльны укол ці мясны стод, выкрывальнае сэрца, жудаснае абуджэнне. Так, лікавальная жыжа. Што у нас за дзіўная выспа нейкая? Шпрыцы наркаманам, фабрыкі рабочым, вось гэта. Но здоровье мне такое себе, так что мне благо было бы, конечно, бустеры жахнуть, але проблема у тым, что які нахрен сэнс, калі я ўсё роўно памру. Здароўе Навошта? сацыяльны канструкт увогуле. А што не сацыяльны канструкт, то і сацыяльны канструкт. Абавязкова. Ідэя таго, што штосьці не з'яўляецца сацыяльным канструктам, сацыяльны канструкт. Мне спадабалася, што багемка зараз ганяе вось этот тамагачы лайф, там дзе можна наладжваць персоны, і ось там у мяне ёсць жа ж я, і ёсць у мяне выслоўе сацыяльны канструкт, выпадковым чынам кажу. О, ўжо вечар, божка. Ну так, весна. Неяк хуценька. Я скажу, што павучкоў нешта да халеры на паўночны ўсход. Божка. Таму што яны там жывуць. А божак, там тут гіганцкая павучыха нейкая просто. А гэта каралева, я ж распавядаў. А ў не пэўны буду. Я туды не жадаю. Ідзём адсюль. пэўны момант, калі кокан дарастае да 3-го ўзроўню, з яго вылазіць каралева. Яна пэўны час ходзіць тудэма-сюдэма і потым засынае. Зноўку ператвараючыся на кокан 1-го ўзроўня. Гэта цыкл жыцця павукоў мясцовых. Ой-ей, У мяне адчуванне, што я заблукаў. нейкія маскіты А не, тут вось, у нас. вось, усё, я знайшоў лагер. О, бульбачка. Так, бульбачка выросла файна. А што ў мяне з тэгам ты вырашыў усяго наваліць, а патлумач, што з тэгам не так? Мне падаецца, Я знайшоў мандрагору, што правильно. гэта значыць. З мандрагорай асцярожна. Яна ў мяне ў кішэні ляжыць. Карацей, мандрагора важная рэч, каб рабіць гэтую самую флейту пана. То бок яе лепш не жэрці проста, а ось выкарыстоўваць для крафту. камары на мяшэчак, на што яна патрэбна? З яго, здаецца, можна рабіць ты самы
Човен, Човен? у які можна плаваць. Так, ратавальны човен. Тут ёсць мараходства. І вось канкрэтна з гэтай часткі камара можна рабіць ратавальны човен на той выпадак, калі асноўны човен разбурыцца. Якая жудасць. Так, а куда мы скидаем зерники? Ралиф, ты не У меня памятаешь? ты закидываешь. Просто тебе отдать? Просто мне можно землю кинуть, я заберу. Так, Отдал. подарунчик. Матка боская. Уяўны заплечнік. Хе-хе. Уяўныя? Так. Тут Не, ёсць не уявляю себе такого. некаторыя прадметы ёсць уяўныя, то бок тыя, якія не адлюстроўваюцца на тваім персанажы. Ёсць вопратка такая, ёсць рыштунак такі, ёсць інструменты гэткія, і нават вось заплечнік таксама ёсць. Цибулька. Так. Вітанкі ніндзя, усе вітанкі ад ніндзі. Таночки, Вітаночки. Вітаночки, Вітаночки. Нам по адчуваннях нам патрэбны яшчэ один халадзільнік. Гэта не складана яго зрабіць? яшчэ, Так альбо от. як? Зараз пагляджу, я ўжо нават не памятаю. Так, что за спрэчки там у чатику? Чекайте. Уяўная ВРВ. припавка, ну. 4 На самом рапухи деле, ведра это все воды, магічка одну один стрімить. кашучу жопу и жменю укроп. Зусім Що запрацаваўся. Ну. Так, Так, зараз воєнні. подкину дрова. Даяние У гуану. халадзільніку просто трэба лічыць, каб яно стакалась. Складваць у халадзільнік той, што стакаецца, а што не стакаецца, зжыраць хуценька. А, окей, добра. Просто там есть, наприклад, пустазелле, ад якого я сенсу асабліва не бачу. Павловся. Ну, вядома. Мне падаецца, я з цыбуляй прадзяўбаўся. Ці магу я пасадзіць цыбулю яшчэ раз? Типу. Як просто тут я я насенне цыбулі атрымаю? Я на так тут працую? Вось. Карацей, кур'ер мяне сёння зранку абудзіў дзеля бутэлькі бухла, якую ніндзя заказала з дастаўкай. Окей. Курьер до дверей, ты до ложка. Отрублюется. Так, карацей, 2 золота, 1 каменный блок и 6 гирсы. Эбе. Куды мы склали гэтую... А, во, знайшоў. У нас там недзе чарот складаецца ці не? А во, бачу, знайшоў. Так, ну і пакуль што не ведаю, што рабіць з гэтымі мяшочкамі. Мяшочкамі? Ну я скіну іх тут побач просто, вось чырвоненькія гэтыя. Але на што яны не зразумела. Бам, яшчэ адна лядоўня. Как он. Я могу зараз... Мне рыдлёўка патрэбна. Слухайце, а калі у нас хутка лета, ці нам там кандзей нейкі не трэба рабіць, ці трэба? Улетку пачынаецца трындзец у тым сэнсе, што тут дужа спякотна. Трэба панарабіць лейку сялякіх, каб тушыць нашу базу. Трэба вось трымаць каменьчык і зараджаць яго не ад такого вогнішча, а ад інверснага вогнішча. Карацей, тут ёсць Інверснае вогнішча? Гэта яка вырабляе холад, а не... Так. Замест цяпла холад дае. Як люта занадта. І, карацей, калі яго трэба будзе грэцца. Давайте я, магчыма, наўпрост зараз пабудую яго. Так, вось яно. 2 селітры, 4, 2 правады. У нас ж правады, здаецца, ёсць. І можем мы зрабіць склеп. Бачу. О, блин, я паміраю. Божухна. Навошта ты паміраеш?
Смерць это сацыяльны канструкт. Вось я і Нічога не кажу, ведаю. навошта ты паміраеш, калі смерць гэта сацыяльны канструкт? Так, вось гэта насенне заберу з сабою. Гэта морква ідзе са мною. Раз, два, три, Грушка чотири. ідзе са мною. Так, Селітра холера. так. І там у нас трошки рибки. Оп, усё, готовы. Яшчэ трошки парадак навесці ў нашых куфарах трэба, каб усё, што стакалася ў адным месцы, а не ляжала па сопку. Ну там зусім трошки толькі. Опаньки, Ой-ой-ой-ой-ой, колькі пчол. прыкадэлечки. Смачна есці пчолам. А ў нас што, селітры няма? Ёсць у самым верхнім, паглядзі. Во, я тут знайшоў. Раз, два. Я Так. неяк не магу ацаніць масовы агарод, бо я на ім нешта вырошчваю і літаральна потым іду і проста ем, і цыкл паўтараецца па новай. Ну, слухай, жыццёва. Гэтак працуе так. жыццё. Во, мегапазерскі правільныя рэкамендацыі дае. Ты калі паміраеш, не памірай. Вось. Всё. Трымайся. Лагічна. Ну. Так, Так. рыбка назад ідзе. Адойчы, падаецца, вожак там цытаваў гэтага Стэтхема. Типу, калі упаў, падымайся. Ці штосьці. Я ўжо не ўзгадаю так дакладна. Але там гульня гэтых слоў была такая. Упаў, падняўся, а падняўся, дык упаў. Нешта такое. Адна памылка, і ты памыліўся. Так. Просто надоечы на гэтым на більтайме пагема намагалася патлумачыць аднаму з палякаў, у чым сэнс гэта ёсць да выслоўя пра адна памылка, і ты памыліўся. Гэта было цяжка. А ці можна ваяваць з маскітамі? Ці не Можна, варта? але не трэба, яны дурненькія і злыя. Бачу, што яны лётаюць. Так, глядзі, што знайшоў. З мегапазерскага сёння мудрасць просто вось прям Во. з'яўляецца. Просто тыркай патрэбныя кнопачкі. Па сутнасці, тыкай правільныя кнопачкі ў правільны час і неправільныя кнопачкі не тыркай. Ось і ўсё. Любая гульня праходзіць так. Магільшчык, на Так. што нам вось гэта, тое, што я знайшоў? Гульневыя карты. Дзед Максім палез у гэмблінг. Зразумеў, нам капец. Карацей, гэмблінг тут насамрэч цікавы. Там можна лупашыць гэты самы Техас Холдем. І Што? калі перамагаеш, табе даюць прыпасы ўсялякія. Калі не перамагаеш, на цябе накідваюць варагоў. Таму з гэтым, калі ласка, асцярожней. Не вельмі Зараз мы тут вырашым. прыемненька, мне падаецца, гэта будзе. А варагоў каго ты маеш на ўвазе? Пчолку нейкую ці прыйдзе гэты лось? Чоў, павукі, гончыя. А ў гончакі. Я думаў, што я зараз карткі падыму і зараз я адразу гуляць у нешта пачну. Не, гэта трэба прыйсці да кіёску. Вось там на мапе у ёлка. нас ёсць. Яшчэ і нешта рабіць патрэбна. Фу. Так, там яшчэ і перамагчы трэба. Не проста так. І так 8 гадзін на дзень робіш нешта, тут яшчэ рабіць у гульні. Ты бачиш, ён агарод капае. Упал, уставай, во, паладзін напісаў, як правильно. Упаў, уставай, устаў, упай. Упай, чакапай. Не садзі, не гудзі, не буду вода, будзь бабу давай. Щось такое. Дзякуй, паладзін. Яно, так. Так, штосьці рыба псуецца, трэба яе зжэрці. Калі рыба псуецца, не псуй. А калі не псуй, то не суй. Так. Так, зараз ночка будзе.
Добраніч. О, Чарот. Недзе тут быў чарот. Не тут. Вось тут. А боже, що Народ. красиво гуана поприносили, та боже. Дзе куды? Каму? смачна есці. Вы, может быть, не ведали, але ўсё гэтая гуана адпраўляецца ў нашу ежу, так што, ну, мы ўсе гэта едзім. Яно так працуе Фу, ў што жыцці. здарылася? Чаму жоўты вакол? А, ты перагрэты, а ты адыдзі ад вогнішча. О, ужо пачынаецца гэтае? Ну, тут насамрэч за гэтым трэба сачыць, і нават у будучым у нас будзе магчымасць пабудаваць сабе тэрмометр, каб сачыць за тэмпературай, каб вось гэткіх здарэнняў не здаралася. Зразумеў. Я реально, я вось просто падыходжу павырошчваць штосьці забіраю, толькі скончыў працаваць у гародзе, ўжо жадаю есці, і мне патрэбна ежа з гэтых жа гарода, які я толькі што вырасціў. Што за хрень? Натуральна, як у жыцці. Ну, я ад агарода дайсці не магу, вось у чым праблема. Ралев, на паглядзі, што гэта такое. Так, чакай-ка. Ой, дождик. Чакай. А дождик кіслотны, наколькі я памятаю. Это Не, я не кіслотны. мясістая цыбуліна, божу. Зараз. З гэтым асцярожней, это асцярожней. Карацей, калі яе пасадзіць, вырасце здаравенная пашварына, якая будзе атакаваць усё наўкол. А на што яе садзіць? Дрэнна. А сэнс у гэтым? Ну, яе можна пасадзіць каля варагоў, каб яна псавала жыццё варагам. Напрыклад, жерла павучкоў. О, а давай на багне яе пасадзім, бо там гэты, бляха, кракен. А яна з кракенам ваюе. Окей. Сяброў кацёл не знару, кажа. Стаў намет пасярод бульбу. Ну реально, типу, просто реально 2 крокі ад базы, і я неяк толькі тымі займаюся, што гародам сваім. Я яго нават не засадзіць-то нормально не магу, ну типу я не паспяваю. Потому што адразу як толькі я яго... Віншую ў дарослым жыцці. Да што за хрень? Не падабаецца. Мне падаецца, гэта не гарод, гэта іпатэка нейкая. Ну, Ну, дарослае жыццё, я ж кажу. хрэнейка, не. Я на гэта не пасадзіў. падпісываў. Потым у цябе яшчэ будуць дзеці. Вось гэта будзе сапраўды жэсць. Можна не. Калі ў цябе зараз часу не хапае, то ўяві сабе, што будзе ў будучым. Так. Я реально, я просто мне курс поесці і павырошчваць штосьці, і ўсё. Все ж таки Класці ў найэфектыўнейшы халадзільнік, дастаць з халадзільніка адразу ж, вось, прыкладна такі. А, божуха, збіральніцтва пакуль што найэфектыўней, не не? затрыгіўся просячок. Праверайце гэтую свінату. Яна штосьці мяне Сам тут кідаецца. Ты. Не, дык вас мне яна каров. не атакуе. А, быкі, А, мне коров. быкі. А чаму накінуўся на мяне бык? А таму што ў іх зараз сезон размнажэння. А, вясна дасюль яшчэ. Калі яна можа не- чырвоныя сракі, яны атакуюць літаральна ўсіх. Яны Разумею. можа не змагацца, жадаюць у чагось іншага. Ну, вось зараз дзед Максім даведаецца. Каго яны жадаюць. Не, я збег, бо ён там тупавасценькі такі. У яго зараз галава трошкі іншым занятая. Мабыць, не толькі галава. Так, усё. Выведаў. Так, мне А я застаўся... магу не галадаць, калі ласка, у гэтай гульні? Бо я гульня ж гэта так і называецца, так? Ты назву бачыў. Ну, яна называецца не галадай, я жадаю не галадаць. Ці можна я ў гэтай гульні атрымаю? Калі у гульне ёсць назва там, типу, я не ведаю, Mass Effect, то там будзе Mass Effect. А ў гэтай гульні я называецца Don't Starve, і я чамусьці бясконца галадаю. І гэта твой гол, твоя перамога, якая будзе ў будучым, калі ты будзеш усё слушна рабіць. Так, я не памятаю, нам грыбы дзеля чагосьці патрэбныя ці не? А так. Давай у лядоўню пакладу. Іх можна рабіць усяляка, і ты потым ператвараешся на берсерка. А, ну так, а не, чакай, я пераўтвараюся толькі калі ем мяса. Памятаеш, там ці то павучына, ці то якое, потым я
Непромокальные штаны Вудера. Ого. Это мой авторок, звичайно. Так, короче, я буду разбирать куфр, потому что куфр у нас засраный пипец. Все раскидано выпадковым чином. Треба папераносить тудема-сюдема. І гэта у нас яшчэ куфараў няшмат. Пакуль што. Вось калі куфараў да халеры, вось тады пачынаецца весялосць. Бервень не забяру. Так, я памятаю, хтосьці стрым таму ці па-за стрымом казаў мне, што трэба збіраць гэтыя зялёныя грыбочкі. Было такое? Здаецца так. Насамрэч усё карысна збіраць, проста што яно карысна не аднолькава і не заўжды. Так. Я як лье. Ну, як у житті реальному. Давай. Чому я шумненький чую? А, это маланка може. А, боже, гэта москіты нейкія. Пойду-ка я ад іх, а? Не, не. Да пабачэння ралів. Хутка ноч. Так, закинем. О! Жабки, жабки, все, капец. Так, да. Почалося. Мне было приємно з вами познайомитися. Ой. Гнида. Забивайте нам лягушачьи жабки, лягушачьи жабки, ага, я забудьте про меня, я не могу існувати навіть в этом свете уже. А як бы іх кудысьці пад гэтае падцягнуць? Я паспрабую іх зараз прывесці да зуброў. Дык да зуброў яшчэ далёка, не? Ну, рано ці позна, дабяжым. Ці мы кудысьці спяшаемся. Есть проблема. Ночь. А у меня есть світло. А мне нема, я бегу до базы. Быў ралев і няма ралев. Тун-ду-ру-тун. Все добра. Я нават не мокну, амаль. Бежим, бежим на митинг. Вітаю. Бежим. Куди зубры пайшлі? Я ўжо забыўся. Мне падаецца, а іх там не забіло ў папярэдні раз, калі наляцела на нас іншая лютая гранейка? Не, тут былі яшчэ заставаліся. Пастка цвет. Что это что? А вось гэтае тое, што я пасадзіў. О, яны паснулі. Бля. Так, так. А, ім спать патрэбна? Вядома. Давайте их забьем, покуда не спять. Толькі ж яны прачнуцца. А, логично. Тогда не буду. О, руки. Я не знайшоў дзікоў зуброў. Куды яны пайшлі? Яны на поўначы троху на захад. Троху на захад, окей. Ад нашай Не, базы. яны дакладна ёсць. Просто што узгадаць дзе. Зубры. А, во, знайшоў, вось. Зараз дачакацца раніцы. Ну, яна ўжо Будзе хутка. мяса. Это что почалося? Готово. А можно не? На Bridge Constructor Portal управляется 10 тысяч. Давай. Давай. А можно не гореть сегодня? Давай, за мной. Слушай, Давай. О, пайшло мяса. Нам у казан ударила маланка.
Што мне за гэта рабіць? Тут туши. Бяры лейку, полівай водой. Ведаеш, ёсць невялічкая праблема, ўжо позна. Дык з неба падаеш. Ну все. Сачы за іншымі пабудовамі, калі штосьці пачынае дымець, гэта значыць, што яно яшчэ не загарэлася, але збіраецца, і ў гэты момант можна патушыць. Ну просто Воздух шоў на дождж, я робіцца. спадзяваўся, можа яно само патушыцца. А як тушыць? Не, яно патушыцца, просто што яно паспее згарыць перад тым, як патушыцца. А як я мог яго выракаваць, чым я бы яго тушыў? Трэба ўзяць лейку і наліць у лейку вады на гэткія выпадкі. А яшчэ можна пабудаваць гэты самы. Вот. Бляха. Вот. Мінус Макс. Прычына смерці жаба. Жаба задушыла. Паскуда. Ну, все дело под кустом, я не заўважыў. Не, здаецца ж, не мусіць. І, дарэчы, яшчэ раз дзякую за replaced. Деда жаба не задушила дакладна. Так, тут у мяне зубры задушылі літаральна бездань жабак. Тут такое мяса, што я аж не магу. Я забыўся, Мне літаральна не хопіць месца. дзе наша гэта дзірка ў зямлі. Нікуды, так? Альбо калі дождж скончыцца, яны самі сойдуць. Не, іх трэба забіць. А, Як здаецца. У мяне 38 жабячых лапак. І гэта яшчэ не ўсе. цудоўна. Можна абжэрціся па-французску. Давайте я 40 добяру. Все, 40. Пабег да хаты. Набраў ежы. Карацей, усе жабкі побач са мной падохлі. Вы там як? Я на базе, але па сутнасці нічога не магу нармальна рабіць, мне патрэбна зрабіць казан, а тут мне жабкі перашкаджаюць, каб нават разабрацца ў гэтым. А, дык іх... Ох, божухна. Ну... Іх трэба ўсіх пазабіваць. Інакш ніяк. Так, ладно. Вось моя дзіда. Вось яна жабка. Оп! Не, нешта гэта дрэнная ідэя. Я памру. Не, забівайце гэта самі. Неяк самастойна, неяк без мяне, калі ласка, нахрен гэта. Давай я паспрабую. Да лупаш. Ау. Все, я так як само думаешь, нормально? перадумаў. Не, лухта. Ввогуле біцца ў гэтай гульні такая сабе ідэя. Яно заўжды таго не варта. У мяне літаральна 3 здароўя. Ну, як у жыцці. Ну, мне падаецца, у мяне ў жыцці 1 здароўя. Так, чаму жабы не атакуюць павука? Што за халера? А що він павук я такой зробив? жаб? Ну, ён мне зрабіў, мне ударыў. О, зачапіліся, нарэшце. Ну, Ба. я ожидаю просто танцевать, ничего не ведаю. Так, трэба паспець свой труп залутаць. Вось бы ў А жыцці базу не была такая прыйти. опцыя. А что для казана патрэбна? Як яго рабіць вугля? Камяні, вугаль, у мяне ёсць вугаль. А, вось я яго знайшоў. Так, камені, вуголля і галінкі. Так, мне трэба кветачак паназбіраць. Штосьці ў мяне самаадчуванне такое сабе. Так, шановныя, ці можна мне тут будзе паспаць? О, слухайце, можна будзе паспаць. Здаецца. Нам камянёў не хопіць.
Ёсць камені, ёсць. Добра. Я тут толькі 2 бачу. Дзесьці ў сярэднім куфары. Ну, там, мне падаецца, толькі 2 я бачыў. Гэта самае. Кажуць, Там пра было карбід. больш, трэба шукаць. Не, я дакладна бачу аж цэлы стак камянёў. А, ну Так. добра. Я хаджу сабе кветачкі збіраю ў лесе. Як сабе святло нейкае здабыць? Э, думаю, што я вельмі лагічна. леваруч у цябе паходні можна скрафціць з травы і галінак. О. Ой, дзякуй. Так. А, у меня нават была одна, я нешта заўважыў. Дождь, ты збіраешся скончвацца? Можна ўсё? Ну дык вясна ж. Дык нешта і у нас вясна, і нешта дождь я бачыў 2 разы за гэтую вясну. Карацей, я спаць. Я палезу ў кокан, буду спаць да ранку. Тут утульненька, цёпла. Тым больш, што ноч пачалася. Шкада, што ў жыцці нельга такой легчы паспаць у павучыны кокан. Я б паспаў. Дарэчы, чуеце? Чуеце? Што? Не. Ганчакі рыкаюць. А, не. Нічого Нам не відаць, гамон. Мне просто падаецца. Я Гэта буду гэта ігнараваць. галюцынацыя. Міграцыйна гэта то нейкая праблема. Гэта галюцынацыя. Яна зараз аўдыяльная, але хутка яна стане аўдыявізуальнай. 4D, я б сказаў. О, няўжо скончыўся. Усё, прыбеглі. Так, ужо пайшла мясілава. Так. Пашла бойка з павукамі. Ідзіце ў сраку. Карацей, я вяду іх да зуброў. Добрай раніцы. Шпацыр. Ранішні Так, так, так. шпацыр. Каб лепш працавалася. Так, усё, я на павукоў. Так, Давёл. так, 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 так. Раніца, выдатна. Жарыце Так паука, же- жарыце не мяне. Дождь скончыўся. Я, дарэчы, не ўпэўнены, што я ведаю, куды бягу. Так, што здарылася, блядь? Ну, паўзучы жах. А чаму? А, шаленства Добра, не паўзучы думаю, жах. дрэнна. Так, а дзе зубры? Куды ты мяне прывёў, Ралев? Ты, подожди, чакай, я за табой бег. Я думал, ты ведаешь, куды бегчы. Я ўначы бег у цемры. Я Я згоден. нават не той, каб глядзеў. Так. Вось зараз пакуль Ральфа там жаруць, трэба паглядзець на мапу. Ага, мы не туды прыбеглі. Окей. Беглі не туды. Ну так. А, я ж наш мяне гульня не адрэспіць просто так. Блин. Возьму-ка я водички так. Воу. Это шо, босс? Чаму Які зямля босс? трасецца? Ну-ка, поназіраем. Так, здаецца, і не сюды трэба. Давайте паспрабуем не памерці. Так, бяжым сцяжынкай для павелічанай хуткасці. А, яна не паскарае іх жа таксама. Здаецца, не. Зубры, Я пачакаю, о, ведаеш, я просто- гаўно. Нарэшце зубры. Зубры, ратуйце! У папярэдні раз, калі мы так зрабілі, гэта самае, зуброў загрызлі, цэлае стада.
Так, у нас на базе два Бач, ганчаки. жывыя. Вядзі іх да зуброў. Да забраў. Яны грызуць нам гэты куфарчык, які жывы. Ратуй куфарчык. Цаной свайго жыцця. Я нема зброі ў руках. Пойду свой трус пашатку знайду. Адзінае месца, дзе можам адрадзіцца, гэта рэальна наша брама самая пачатковая. Так, так, Ну, так. ёсць яшчэ гэтыя самыя татэмы усялякія. Божухна, тут мяса пачалося. Так, гэтых ганчакоў таксама забіла. Всё, мінус гэтыя ганчакі. І кажаш, на базе яшчэ ёсць. Два. Угу. Рэчы ўжо вечар. Так, я Так, пачуў. мне трэба паесці. Нам забілі нашага куфарчыка. Вяду двух ганчакоў. А, о, добра. Каму не пайшлі. Смачна есці. Я ажыў на нашай старой базе. А, блин, Так. Вышли за мяне. Я забыўся, што тут ёсць А, крыніка. тут жаны ёсць. Да не толькі кажаны, тут нельга гарод наш збіраць. Як мне выбрацца-то? Мінус ралев. Так, добра. Я Задушылі маю одну гароту сабаку, забіць. другую таксама. Вось выдатна. Так, але ж яны не дазволяць сабраць мяса, правда? Ну, калі хуценька і калі ты дастаткова удачлівы, то магчыма дазволіць. Ау! Ау. Мінус дзед. Не. Хуценька не атрымалася, яны занадта хуценька рэагуюць. Усё, адчапіліся, дзякуй Богу. Так, бярэм камень. Відаюць па этой вітаночкі. Усім добрага ранку. У нас тут таксама у пэўным сэнсе добры ранак, таму што я жывы. У хлопцаў трошкі больш праблем. А ты ж усё ж такі паміраў пару раз, не? Так, двойчы памер. Ну вось калі раптам пачаўся гэты дождж з рапух, я трошкі не чакаў гэтага і памёр. І адзін раз, здаецца, ганчакі дагналі. Так, прыгатаваныя жабіныя ножкі. Ой, смачна мне есці. А што тут у нас трасецца зямля? А, гэта босс нейкі, хутчэй за ўсё. Пайду пагляджу на яго. А ў які бок трасецца? Мне складана сказаць, я не разумею, чамусьці спынілася трасціся, нічога не трасецца больш. Ну, я вырашыў адпачыць. Так, павуцінне адное. Трэба паесці. А, вось. Гэта хто? А дзе адносна нас? Гэта Бляха. як лось і качка. Каськалоч. А, не, туды не чапай ні ў якім разе. Качку Гэта не забіць, потым наколькі я можна ведаю. будзе- Не, забіць можна, але парвуць. Я павітацца ждаю. І мне А, падабаецца. мы з табой развітаемся. У выніку. Не, ну план быў пазнаёміцца, а потым прывесці яго пазнаёміцца з вами. Ну, гэта магло спрацаваць. Так, куды я паклаў яйкі? Яечкі. Не сюды. Божух, у нас усялякай цвілі да халеры. Дарэчы, ўжо ноч. Хто там швэндаецца? А ну спаць. Опанькі. У сэнсе? У сэнсе ну загарэлася. Якога хрена? Тушы. Воу. У мяне ежа гарыць. Што за хрень? А, я згарэў. У нас вырасла Мінус карацей рай. нейкая хренацень, і на гэтым і тут таксама вырасла. На гародзе? На гародзе, так. Ай-яй-яй, захрас. Вось Я ў так сэнсе. вось я і помер.
Ну, капец. А, о, я вышел. Ух, пошчастило. До речі, уже до холери тепло. Так, я бачу. У нас Зараз город треба буде горить. будувати. Може хтось вирятувати город? У нас уся їжа спалилася зараз. Ну, буває. Такий льос. Дякую велике за допомогу. Я відав, що на вас можна покрасити у складний момент. Я можу тільки поспеть позбирать трошки. А там смаженої бульби не буде на гэтым городе потім? Туши, Леха. Поспел потушить. Так, зараз Ось буде я- ранок. Конечно, нема води. А я ж кажу, коли яно тільки димиться, ще можна поспеть натиснуть, і воно потушится без воды. Так, что с тебе Там печеная, там зола засталась, там, на жаль, навіть печеної бульби нема. Что ты кажешь? Так, зараз буде лето, зараз будемо будувати кострик. Але спочатку я посмажу собі бульбочки. Продовгуватае Запеченная бульба насенне. съесть. Пражанае насенне, нішто сабе. Пражанае гэта ж будзе ў нас для гатоўкі, правда? Ну, теоретично можно и съесть. Так, селитра. Где у нас селитра? Ось тут у Куфара нас была. селитра. Я там каля Так, раліфа зайшов. бачу ще. Кавалак ляжить. О, повернувся вучоны наш. Ну, як тобі сказати, не вельмі вучоны. Ну, як атрымалася ўжо. Ну слухай, гэта гародная справа, яна такая сабе. Нешта я не бачу эфектыўнасці вялікай. Щиро Ешь до так. холеры. Значит, Ешь до до холеры. холеры. А дзе заплечнік? Хто забрав заплечнік? Ну? Не чапаў. У меня, здається, Копав. новий. Так. Я без заплечника зараз. І там були речі ще. Шукай, десь на землі лежить. Альбо ён згорів. До речі. А, ну так. А, чудоўна як. Стачы за агародом пасля гэтага. Агарод літаральна з нуля патрэбна пачынаецца. Лето з 56-го дня пачынаецца, 15 дзён цягнецца пры стандартных наладах. Стандартны налад у нас самае-самае, так што 5 дзён да лета. З чым вас я віншую? Нічого, зараз я вам раблю слушне вогнище. Гова. Все. Оу. Цяпер неяк не памром, прынамсі ад спекі. А як яго падпаліваць? Типу, Так просто само закидваць бярвенні гэткім жа чынам. Мгм. Усё аналагічна. У нас пакрысе скончылася золата на ўсе гэтыя перашпілы, трэба будзе У мяне ёсць адзін Яго- кавалак. пад нас Де його здабыць покласти? да іншага О, золата. Это сюды. Так, ну я шчаслівы. Амаль што жывы павучок. Давайте я посплю. Надеюсь, пакуль я сплю, вы не памрэце. О, на гэта можна не спадзявацца. Дзяк. Дуже смачная баядерка. Мне падаецца, у нашага лагера КПД нулевое. Нешта табе падказвае, так мне такое же адчуванне. Мы тут тыпу просто літаральна падтрымліваем існаванне ў мінус.
Ну. А Жыццёва. чым харчаваць гэтае вогнішча халоднае? Бярвеннем, як звычайна. Але глядзіце, каб вы зараз не замерзлі. Ага, ну то бок тады лагічна, што два вогнішчы побач. Каля аднаго падмарозіла, пайшоў да другога пагрэўся. Так і жывем. Што будзе з жабячых лапак? Зараз паглядзім. У нас есть такое гуана яшчэ дзе-небудзь? Так, было, я прыносіў. За гаўном можна я схадзіць попробую да зуброў. А на, глядзі, вось тут. Яшчэ было ў кішэні. Каменчики. Так, ну слухайце, я жывы, здаровы, наеты. Не ведаю, чаму вы скардзіцеся на КПД, у мяне ўсё добра. Ты адзіны такі. У мяне падсечна, вось, падсечна агнявое земляробства. Во. Ну да гэта ж класіка. У кого-нибудь у літаральна- кішэні каменчики ё? Як дзяды рабілі. Каменчык у нас вось тут така. Не, мне патрэбна на кайло. Такія вострыя каменчики. А, вострыя. Дзесьці былі, пачакай. А можна мне зрабіць як это тэрмічны каменчык это? А у нас ляжыць недзе. Я Вось бачыў тут два. Ну, Вось тут така. А куды Ага, я падзеў? Камень. О. А, свае я не аддам. У мяне ёсць, але я... Ну добра. Нельзя сварыць мяне, што я вам не надта дапамагаю. Трымайце вострыя каменчыкі. Дякую. о, дзякую вялікі. Нідзя прыйшла, насварыла. Да О! ёпар, і што гэта? Бобр, рубай Курва. гэтае самае. Дрэвы рубай. Ты зараз суперэфектыўны ў якасці дровосека. Вельмі карысна. Будзем збіраць. Смачна есці. А мы будзем збіраць за бобром усялякае. Зараз ресурсаў набяром. Я ось не памятаю, ці Вось. можа бобр у тым ліку камені рубаць. А давай паглядзім, там злева быў каменчык, пайду да яго. Ма. Сябры. Слухай, так, каменчыкі лупяцца. О, Мяне забіла, паскуда. Спадзяюся, сэнсе. тебе забіла. Як ты памёр-то? Дык падышоў ззаду, пакуль я грыз каменчык. Мінус бобр. Быў курва бобр і няма курва бобра. Смачна мне їсти. Так. Блін. Дзе дрэва? А, вось можна падкінуць. Ось. Пум. Ну і ранак. Цудоўна. Так, дык гэта дабраўся хто да геймблігу? Не, Не, я не ведаю. Я нават не уяўляю, дзе гэта знаходзіцца. Выдатна. Гэта добрыя навіны. слухай, да Блін, як скажы. я бобром яшчэ. Оу. Аднавіўся. А зараз дзень, як гэта? А ты ўсё яшчэ бабёр? Так, о, толькі што Слухай, пераўтварыўся. Магчыма, гульнёй не прадугледжана тое, што можна памерці ў гэтым стане. Не можа быць, каб не было прадугледжана. Яшчэ такіх ідыётаў не бачыў. Тэарэтычна? Ну, А він дзе ў шоу якім карацей. раздзеле сабе я жадаю заплечнік зрабіць, у якім раздзеле гэта. А вось усё, я толькі хацеў сказаць, дзе яно знаходзіцца. Я шукаў як заплечнік зрабіць, то без заплечніка. Так, на лета нам трэба зрабіць лейку насамрэч. У першую чаргу лейку.
Що почалося? Та просто, бляха. А, я атрымлю, я ж забыўся, гэта пасля першага турэння, я ж галодны заўсёды. Ну так. А, ты ўжо чалавек? Так, так. Віншую з вяртаннем. Галодны дзесьці ў полі сядзіць, галадае. Ну, І без секеры, дарэчы. Кудзі? Я ўсё, вось, блин, я кожны раз, калі пачынаю задаваць пытанне, калі не магу штосьці знайсці, потым знаходжу адразу. Ну, это дастаткова хутка. Так, а я пойду прыбіраць за нашымі прыгоднікамі. Пасля таго, як зрубілася дрэва, можна выкапаць пянёк і атрымліваецца экстра бярвенне. Таму я зараз буду рыдлёўкай лупашыць. Я магільшчык, я працую рыдлёўкай. Зараз за гэтым Народ добром рэальна прыбіраць адымае буду. просто прорву часу. Ну, а ты думаў, як людзі жывуць у вёсцы? Я ў Менавіта гульню гэтак. гуляю, а не вёсцы жыву. Можна не. Віншую, цяпер ты жывеш у вёсцы. Спытаць, дзе Не. крышка прахіне Полоцкай, дзе ў каго спытаць. Не заўсёды смешна з таго, што ніндзя вось дужа не любіць, напрыклад, саджаць бульбу ў рэальным жыцці, але ў гэтай гульні ёй падабалася. Так. Все, вечер. Ралиф, спать пора. Якое спаць, блин, есці пора. Реально загінаюся просто. Блин, я щас... Реально просто прыглядаць за гэтым самым загародам, гэта просто жесть нейкая. І выхлоп нулявы амаль. так, яшчэ і згарыць. Ну, гэта просто. Ну, і сам згарэш. Выжыванне. Звычайны Так, хутар, узяць бярвень в прынцыпе. набраў. А вы думаеце, Рудзі просто там? Не, вось так Рудзі і жыве. Бачылі мы, як ён жыве. Накапае сабе ям. Ну, а потым яго тентакля нейкія на багне зжаруць. Да, бярвенне набраў. Ух, запасы выдатныя. Сімулятор Рудзі. Ну, Я тут двух не сяброў цягну. О, адчапіліся перад лагерам выдатна. павучкі? Ну. Так, Павучкі гэта сябры. ну каму як. Вау, вау, вау. Раліф, куды гной кінуць? Давай у гэты куфар. Таксама, бо там ўсё роўна гніе гэтыя кветкі, ўсё Якія такое. ж зараз адбітыя камары. Капец. Вясеннія камары, гэта лютата. Так, ну шо мне паспаць ці пажэрці? Я нават не ведаю, чым заняцца. Не ведаю ён чым заняцца. Ратуй, блин. Ежы ноль. Літаральна ноль. Гародам займіся. Лівы лядоўні 22 жабячыя лапкі. Жары не блин, магу. глядзеў. Окей, Я ладно. ж пакінуў вам, каб не ўмерла. Пайду пагляджу, магчыма, у зуброў яшчэ там засталося штосьці. Яны ўсё яшчэ чырвонадупыя. О, дождж пачаўся. Хлопцы, можна я паназбіраю? Мне здаецца, нельга. А што ты там збіраешся? Гэмблінг пакажуць Ну, там яшчэ- гэмблінгу. Жабячыя лапкі. Гэмблінгу? Ну окей. Я толькі ўзгадаю, дзе яна. Рудзі пакажацкая машына. Яна ж звычайна на мапе адзначаецца. Во, не падабаецца агарод. Вось, усё, мне цудоўная ідэя так падкідвае. Там весялей. Пайду сабе новага сябра прыведу. Що ти до кашки прийшов? А, во гемлін, Чо все, ведаю, да знайшов. сябра новага. Каму кашка, каму сябр. Ну, абражае ён маіх сяброў. Ну, я чыйсьці жабвіч забраў. Хтосьці пакінуў ежу без прыгляду.
Вось так ён і наедаецца, вось так ён не галадае. Дзе мой жабыч? Ну так гульня пра гэта. Опа. Все, я полез спать у кокона. Я не ведаю, як вы там будете выживать, а я сплю у коконе. Я, здаецца, зрабіў одну вялікую памылку. Одна вялікая памылка, і ты памыліўся велика. Так. Так. Зноўку Мінус Раліх. Качка лося я так і не знайшоў. Качка лося трэба забіваць асаблівым чынам. Так, прывесці яго да аднаго павука, які не галадае зусім. Не. Просто зрабіць яго чый-небудзь іншай праблемай і няхай яны разбіраюцца. Яны занадта лютыя. Так, я не туды яшчэ прыедам прыляцеў цемры. Качка лося ў тым, што яго ёсць два ўзроўні досведу, то бок калі ты яго ўпершыню спрабуеш забіць і калі ты наступны раз спрабуеш яго забіць, і гэта два супер розныя эксперыенсы. Так, смачна мне есці. Жабвіч, дарэчы, смачны быў, дзякуй, Ралев. Але лепш рабі гэтае самае цівтелькі, яны больш нажорстыя. Я іх раблю. Я кожны раз іх раблю. Просто мяса гэта лягушачыя лапкі, а з імі атрымліваюцца толькі жаблічы. Так у сэнсе, калі закінуць 4 жабячыя лапкі, атрымліваецца цівтелька. Сапраўды? Ну. Ты ж казаў мяса і што-небудзь яшчэ. Ну. Ну, але ёсць варыяцыі. Добра, жабячыя лапкі тады. Якіх няма. Хто скраў жабячыя лапкі? Я не чапаў. Я вам пакінуў все, што ў мяне было. Божух, наколькі тут шкелетаў Ралефа. Ёсць у меня подазрэнне. Я на тым месцы, Жабячыя лапкі забраў я. Яны дзесьці зараз у лесе. А, божухна. У лесе... А, вось я бачу, няма там. Гэтыя халера гарадскія. Прыехалі ў вёску, намагаюцца не памерці. Хаця я нейкую могілку знайшоў. Чаму усе дрэвы навокал мяне камянеюць? А гэта хвароба пачынаецца драўляная. У пэўны момант яна пачынае распаўсюджвацца. Дрэвам робіцца дрэнна. О, жабячая лапка апошняя. Паспеецца? Зараз паглядзім, што атрымаецца. Добрай раніцы, як вашыя справы? Неблага. Што вы мне тут гатуеце? Якія тут паганыя мясціны, бляха, колькі гэтых павукоў. Што табе павукі не падабаюцца? То яны грызуць мяне, вось таму і не падабаюцца. Ну вось глядзі, сёння яны мяне двойчы забілі, павукі. Я памёр 4 разы, і двойчы гэта павукі былі. Шосьці ты не тое робіш? Ніяк не дамоўлюся, ну. А, халера, я забыўся зрабіць грамад, вот. Так. О, блин. Ну што, мне няма лейкі. Не, яно патухла ад дажджу, все нармалёва. Вось табе лейка, дарэчы, я зрабіў. Ну ты разумееш, Так. што яна не доўга ў мяне. Но ты пакінь каля гэтага самага
каля гароду. А чаму я не напомніць я не магу? Мне любая вода падыдзе для гэтага. Не, каб паліваць гарод, трэба менавіта канкрэтна А прэсная мне вада. патрэбна паліваць полымя, і гэта не гарод, і пофіг, яму пофіг. Ну, лейка не цяміць за тое, што табе трэба. Яна проста ведае, што трэба прэсная вада. Гэта лейка. Так, щось дажджліва надта. Упс. Ну вось няма ў мяне лейкі. У нас куфары гараць, калі што. Я просто Ура! назіраю на гэта. Я просто назіраю. Прыгожа гараць. Ну типу, а што я магу зрабіць? Глядзі на ты, які яшчэ не гараць, а якія дымяцца. Ну, вось Іх можна вось тушыць. зрабіў. Тое, що дыміць, можна тушыць. Ось падпісана, що яно тлее. Во-во-во-во. Ёсць праблемка, я ад гэтага паміраю. Нічого страшного. Галоўнае Яшчэ адну патушыць. штуку паспрабаваць патушыць, і я памру, у мяне адзін здароўе. Так ты паеш, бачиш, цівтілька. Так я-то паеты, у мяне адзін здароўе, якая мне розніца. Слухайте, а што у нас каля базы тотем Трымай такі аптечку. жабіны стаіць? Такой рік. Що? Тотем з жабій галавою стаіць такі. Што за Там ён? хутчэй за ўсё можна выклікаць боса. Калі табе не хапае боса, можаш выклікаць. Ну так. О, дарэчы, не хапае боса. Так, все, давай ладно. есці. Што у нас Ужо поесці? ножам У нас морква, трошки ягод. Так, я мясо покладу ў лядоўню там, бо я там паназіраў, як забіваюцца аб свіней жабы. Гэта нармалёва. Це добрая практыка. Нават трэба нагатаваць нейкае што-небудзь такое добрае. А ёсць што аднаўляе хп ці не ў нас? У мяне ёсць краху, я штука. На, вось гэта з жары. Яно дапаможа. Вось гэта што? Я табе закінуў залозы павучыныя. А, іх можна есці. Іх трэба есці. Я зразумеў, добра. Павукі, насамрэч, піпец, Да, якія карысныя. Так, чакай, дровы. Трэба распаліць вогнішча, бо зараз... Ці ёсць у кагосьці адно золата? Нам не хапае Так, аднаго ёсць. золата на то, каб зрабіць грамадвод. Дзякую. Каб раліфу не трэба было тушыць усялякае. Галоўнае мне, быццам бы гэта не толькі мой лагер, я тут. Галоўнае выставіць прыярытэты і адказнасць размеркаваць. А! Всё, ёсць грамадвод. Грот у форме літары Т ці нешта іншае. Але ж ён агідны. Нічога не ведаю, гэта сапраўдны кшталт, нармальны, агародавы. Ну так расце хутчэй, ну гэта сімвол росту, скажем так. Так, мне трэба пазбіраць кветачак пайсці будзе і паесці што-небудзь. Ламачча. Прызнач вінаватага, ну адказнага за маланкі, так? Ну, а що не так? Дарэчы, гэта тая гульня, якая даводзіць усім, наколькі важныя кветачкі. Які б не быў суворы мужичок, тут ён кветачкі пачне любіць. Слухайце, а вы моркву саджаць вы можаце, ці яна толькі для ежы? Сажаць нельга насенне моркву. Можна вырошчваць так на гародзе. Не, то бок, ну, у такім выглядзе яна проста морква, ну, типу, яе можна толькі есці. Але яе насенне будзе час ад часу з'яўляцца. Так, ну што, ўсё? Так, куды падацца адсюль? Дзе было шмат кветак? У жлобін, не, дзякуй. Я пайшоў на поўнач.
Парасон зламаўся. Так, где парасон? Чакай. Калі што, калі трэба схавацца ад дажджу, можна схавацца пад дрэва. Так, 4 галінкі, 3 травінкі і 6 чаго? Пялёсткаў. А пялёсткі-то на што? На гэтую, на плашчыню. Так, недзе тут былі галінкі, травінкі, я збіраў. Капец, тут хворы лес. Бляха, одна галінка толькі. Я пабег шукаць іншае. Ну, колькі тут кветачак трэба пазбіраць. Дождь нібыта скончваецца. Я спадзяюся на гэта. Дождь гэта добра. Мне падабаецца дождь. Вось зараз прыйдзе лета, вы зразумееце, наколькі я маў рацыю, вы не малі рацыю. Лета, лухта. Типа вясна нам павінна была падабацца, так? Ну так. Дожджик, бясплатнае мяса ў выглядзе жабак. А вось летом будзе трындзец. Навошта мы гуляем у гэта, калі тут паўсюль трындзец, не разумею. Калі-небудзь стане добра ці не? Ну, гэта сімулятор Беларусі, ну... Ну, лето ўсё гарыць. Вясна з неба... Блин, реально, мне нешта... Мои персонажа муціць што? Чаму мне ўсё плыве перад вашым? У мяне таксама плыве. Гэта таму, што, мабыць, вадкасць падвышаная моцна. Вільготнасць, як яна тут завецца? Ну так, 81 у мяне зараз. А, ну так, калі вы дуже мокрые, то, вядома, вам будзе дрэнна. Гульня не ведае, што хто такі Майкл Фелпс, мабыць. А хто такі? А, гэта дах едзе. Ну, тады ўсё нормально. Звычайны панядзелак. Ты, магільшчык, не ведаеш, хто такі Майкл Фелпс? Чосьці не памятаю, калі шчыра. Шкада. Мне з імёнамі складана. Гэта адзіны чалавек у свеце за ўсю гісторыю існавання алімпійскай гульні, які ўзяў усе залатыя медалі ва ўсіх дысцыплінах, у якіх удзельнічаў. Па плаванні. Ну, слухайце, магчыма, у яго будзе шанец тут выжыць. Невялічкі, але... Гэта ж не доказана, ну але... Ну, ён проста ў Беларусі не быў. Ой. Найлепшая пляцоўка. Прамоклы падазроны кавалак мармуру. Давай. Ну, цябе жыццё не навучыла не чапаць падазроныя рэчы. А? Віталь Што? Кіралев. Так, усё. Бяжым да хат. Можа мяне зжэрці? Так, дзе моя ежа? Канчаткова паехаў у дах. Не вытрымаў панядзелка. Ну. Ой. А што гэта за расліны я такія знайшоў цікавыя? О, мінус дзед. Не-не-не. Оп! Шэй. Апошнія словы знакамітыя. А што гэта такое цікавае? А можна цябе памацаць? Не, ну там вока одно было, вока мне дало звездюлей. Гэта вось платажэрная расліна. Аж там ще стаяў такі чарот, але з ягадамі. Дык я сабраў гэтыя ягады. Вільготныя сакавітыя ягады называюцца. Ну, гэта смачная рэч. Добрай раніцы, Раліф. Як справы? Звычайны аўтор. Вот такое. Мізя дуже хоче нам дапамагчы, але в яе праца. Ёй просто трошки боляче глядзець. Вай. Што пачалося? Што ж ты нарабіў? Ай-ой. Деда.
А, ну так все нормально, это ж наши новые сябры. Ну так. Лічиш? Гэта новыя суседзі, якія дрылююць у сцяну заўжды робяць рамонт. Чапіся. На іх можна казаць адчапіся, але яны ніколі не адчапяцца. Так, трэба вогнішча распаліць, бо зараз будзе. Так, давайте пакінем частку Квак, квак, селяка. квак. А, боже, ну. Что такое? Ага. Хтосьці здарова? Ага, яно настолькі блізка каля нас. Так, гэта бярозкі, якія... А! Усё, я шалеў, мяне з'елі. Да ідзі ты ў сраку, ну што гэта такое? Я пабег карацей катэгарычна. Ну я ж збіраў кветкі, ну чаму ён нашалеў? А на што хутка атакаваць? Была кнопачка, типу, хуткай атакі. Здаецца, на Ф. Я ж не працую. Зараз Ральф адляціць. Кажаны тут у нас. Слухайце, а куды трусы падзеліся? Чаму няма трусаў? Не сезон. А яны што, сезонныя жывёлы? Так, яны хаваюцца ў норы і спяць. Запячатваюцца. Да лета, здаецца. Угу. Так, а дзе я ўвогуле? Упс. Позмагаўся. Мінус, Ралев. Так, ну, можна водички себе налить нож, все ровно. Правильно. Адпачыць крыху. За нами назіраць, за нашими пакутамі. то Можна одно из працягваць задавальнення. жыць у якасці прывіда. Яно так максімальна бяспечна. Я скажу комфортно, капзда, я бы так на заўсёды застаўся. Так, вось каменьчыкі, тут я здабуду золата. Так, можна было б пажэрці, але мне не хочацца жэрці. Я штосьці сыты, здаровы. Здзекуецца. Ну, працягвае. Колькі можна. Ніколі не даведаешся, як ты ненавідзіш людзей, пакуль яны не пачнуць хваліцца, як ім добра, правда? Так, крот, иди в сраку. Взяли. Все. Так. Мне падаецца, магчыма, толькі падаецца, але на тым месцы, дзе мы былі раней, я менш паміраў. Не, ты просто хутчэй адраджаўся. Ты просто забыўся. Ты вярніся туды, паглядзі на колькасць шкілетаў там на той лакацыі. І гэта я прыбраў. Я ж частку Пасля прыбраў. прыбірання, так. І мне падаецца, ты перадумаеш. У нас чаму у куфары так шмат кавалкаў касцёў? Таму што я прыбраў вось вашыя рэшткі. Значную частку прыбраў. А, у нас тут ще на базі я бачу енд поўзае. А ён добры. І ўвогуле ён баіцца цябе больш, чым ты яго. А почухна. Яны вяртаюцца. Хто? Ай! Хто разлаваў іх? Прызнавайцеся. Я. Калі гэта бярозкі. Ну, каштаны мяне бясконца грызуць, я Ну. не магу нічым займацца. Зараз я вас уратую. Трэба трошки сабраць каштанчыкаў і можна будзе ратаваць нашых жыкаў. Так, у мяне ўжо усялякая карысная ў кішэні не лезе, настолькі шмат. Знаецца. Зноў ён гэта робіць. Так. Так, мусіць хапіць. Все, пабеглі ратаваць. Што гэта такое? Вострае насенне, на.
Слухай, я только что его выкинул, потому что мне инвентаря нема. Дай. Так. Так, збираю все речі. О. Прышпільна. А я гэтага нават не ведаў. Так, кайло тут, гэта тут, расчотку сюди. Так, ну-ка давай сюди. Халера, свиня, що ж ти робиш? Ой. Свиня, йди у сраку. Так. І в дупу тебе. А боже, я на тут холодос нічого скласти не можу, так. Тому що ти Подивіться. мертвий? Не, потому что я живый, и я спробую, тут у нас каштаны просто базу заняли. Зараз А. это их база. Ну зараз я уратую. Я вже бягу. А, Эйби троиц, тысячи, так великий Юджин. Забив. Не треба нікого забивати. Не, ну каштанчики просто нас атакують. Яких не треба забивати. Він ж безконце. Зато Так, а як западає що-нибудь робити каштан. на базі? Зараз я вам патлумачу. Ось я вже бягу. Ой, Проблема з'явилася чому? Тому що ви рубали бярозки і бярозки покривдились. Так, Я це не зрозуміло. розумію. Каб бярозки вас вибачили, треба посадити побач з бярозками каштанчик. А, головне питання. І яна тады выбачыць. Все, бачце. Бачите, як все просто. Окей, ладно. Гвалт не собі. выход. І гвалти гэта абарона. Ну, не ў вашым выпадку. Починається. Морская Вуда. Та не тое ты подбираешь, боже. Ось гэта. Так. Так, до речі, усіх, хто у мяне тут у чаце галасавання, сачыце, у нас зараз няма абмежаванняў на гульні, на якія будуць на вылет. Любая гульня можа вылеціць і просто абіраюцца апошнія 5 гульень. Ну, типу, вылетае апошняя гульня, за якую галасавалі, не галасавалі даўжэй за ўсё. Я спадзяюся, кроўцы склад застанецца. Такая добрая. Ну, калі ніхто не прагаласуе, то сёння вылетае, прям, вылетае. Я мог бы позакідаць, але мяне арыгана пракляне. Так. Ну і карацей, так, зараз просто мы будзем назіраць, як будзе з гэтым працаваць, як оно пойдзе далей. Можа быць, я дадам абмежаванні якія, але зараз яно будзе, і магчыма, у нас будзе прям дойдзе да сітуацыі, калі літаральна некалькі дзён, ну, типу, тыдзень, карацей, сціснецца ўсё да тыдня. Такое магчыма, будзем назіраць. Ну, типу, 100%. ось, будзем назіраць. Гэта непазбежная халера. Так, цікава, якая у нас тэмпература? А, у нас лето пачынаецца. Божух, наколькі тут шкілетаў. Ну, хлопцы, ну. Чакай, прыбяру, у мяне ёсць. У сэнсе, мы абжываемся, бачыш? Мы абжываемся. Гэта дэкарацыі, гэта для утульнасці. Усё, прыбраўся. На 5к дадаць? Можна дадаць, так? Магу. Калі патрэбна. Просто падавалася, што тады, калі яно стваралася, падавалася, што 2,5к гэта прям не халеры сабе гіганцкая лічба, а 10к гэта для магнатаў ужо, якія назапашваюць да халеры. Ось. Дадам. Так. Так, трэба рыхтавацца да лета. Лета. Дупаю сагарэта. Трэба кайло. У меня есть кайло? У меня есть кайло. Летние рэчы. Тэрмакаменьчык. Камяні звычайныя. Першы дзень, так? Лета зараз пачнецца літаральна. Все, рыхтуйтесь. Калі вам здавалася, што раней было цяжка,
спачуваю. За олейку трэба Можна зрабіць. Лейку я зрабіў. У Раліфа мусіць быць лейка. А у мяне ёсць, яна яшчэ належыць у гэтым самым куфары ў нейкім. Просто сэнсу да яе ніякага, таму што я не ведаю, дзе яе напоўніць. На балоце. На балоце мяне там так і ў апошні раз жерлі. Ну так ты асцярожна. Осторожней ж трэба, ну. Спакайней. Ух, Юджин, щось у мене карацей, аж холодно. у нас же зараз есть гульні на вылет, так, і зараз 2 разы ў тыдзень у нас прыбіраецца 2 гульні, але людзі зараз актыўна ратуюць гульні, якія бачаць у спісе там на вылет, і у выніку гэтая планка падвышаецца вельмі значна хутчэй, тыпу яна прям падвышаецца. Все, Вось прыкладна так. пройшло лето. Вось адзіная штука. О, блин, у нас літаральна возерка невялічкая. Боже, сажалка была весь гэты час. Усё, я ведаю, што я зраблю. Вось так і паміраюць людзі. На Ой, Don't Starve тут увесь Hell час была короче. крама. І на тут Увесь час была крама. Ну, тут і все можна было жыць. Я і паліваць магу. Блин, каб я ведаў. Так. Слухай, можа быць, з гэтым самым калі паліваць і гнойваць, можа быць, яна не столькі бессэнсоўная хрень? Ого! Рэвалюцыйная Пачакай, думка. пакуль зноў усё не спалілася. Просто реально бессэнсоўна амаль. Все мае сэнс. На Hollywood Animal правіцца 900, дзякуй вялікі. А шосьці там было з Hollywood Animal? Яны штосьці анансавалі там дапаўненне нейкае ці што? Я ўжо не памятаю. Я не ведаю, яны актыўна просто абнаўляюць зараз. Ну, вось і ўсё. То бок у іх кожнае там, ну, даволі рэгулярна абнаўленне выходзіць. Заўсёды штосьці новенькае ёсць. Так, перакладзем гэта сюды. Што я хацеў зрабіць? Я хацеў зрабіць снегакідальную машыну. У нас хутчэй за ўсё шэсцерні пагарэлі. Падаецца, Карысныя збірались. рэчы згарэлі. Юджин Арыгана, я разумею, што зараз яно выглядае не вельмі, але я жадаю паназіраць. То бок я так буду трымаць пэўны час. То бок, ну, і пакуль трымаем так, я назіраю за гэтым, і можа быць, я вярну назад. Зараз Пакуль у нас трымаем 1074 так, гульні. і шо вы мне зробіце? Кажа Раліф. Ну, па сутнасці так, просто я разумею, што я разумею нездавальненне, таму што яно вельмі змянілася і хутка, але я просто жадаю паназіраць. Ну, тыпу, пакуль нічога крытычнага. Бліжэйшыя 2 гульні на вылет, гульні 34 і 30 дзён, Cruelty Squad, і наступная у нас гэта самае. Што у нас? Так, і Rimworld Cup мод, які Cup мод даўно даданы, ён так вісіць. Вось, так што назіраем. Про голливудскую жывёлу распісалі, што дадаваць другі акт з ускладненымі механікамі, але невядома, калі даробяць. Вось такое яшчэ не было. Ось. Я не жадаю зрабіць як у Рудзі, каб яно вылетала прям так актыўна, агрэсіўна. Вось, але падсціснуць наш спіс я жадаю, таму што ён літаральны, ну, каб была матывацыя прасоўваць тое, што не прасоўваюць. Альбо прымаць рашэнне, што мы на гэта забіваем, вось і ўсё. Тыпу, вось такі ціск ёсць. Дарэчы, дысплейс не дадаецца на вылет, і таксама можна забіць. Літаральна учора выправіў гульні, на якія закінулі праз кофе, яны не вылетаюць ніколі. То бок, калі на гульне хаця бы ёсць хаця бы хоць колькі, хоць крышачку, яна проста ў гэтым спісе не ўдзельнічае. Вось і ўсё. Штосьці ў халадзільніку было, я ўсё зжэр. На мабілкі так і не аднавіліся опцыі на 5К. Мне, каб дадаць, патрэбна яшчэ ў бота дадаць яе. Я яе не дадаваў паладзін. Ну, агулам пакуль не дадаваў. Я дадам у будучыні. Дзякуй вялікі. Блін, столькі галасуюць зараз. Актыўна проста жесть. Усё будзе ў наступных патчах. Вы, галоўнае, сядзіце, не надта скардзіцеся, набудзьце сабе новае жалеза, ўсё будзе добра.
Ну, з новым жалезам у вас заклад на Twitch будзе лепей працаваць. З камер. Ды не, ўсё нормально. Мы будем называть Ралифа Тодд Говард. Што яшчэ раз убачу, не пачуў? Будем называть тебе Тодд Говард. Ну, чесно, шановний, я роблю просто ось економічну систему своєї мари. Я все зроблю файно, і все буде добре працювати. Але не сёння. Але не сьогодні. Але нам будзе за поўны кошт. Некалькі разоў пажадана. Ну, можна калі-небудзь чакаць, што выйдзе гэты самы новы The Elder Scrolls, але не сёння. А, стопе. Я знашу, ёсць. Цяпер нам Што не такое? хапае жалеза. Нам моцна не хапае жалеза. Карацей, трэба зладзіць экспедыцыю. Не жалеза, халера, а гэта А сам. чаму цепловы каменчык? Ты падзеўся. Калі ты не Можа, сочыш згараў. за ягоным станам, ён разбураецца. О! Тефтелькі нічыйныя. Окей, бяру. Блин! Ну верни, оно вроде назад. Ты ж только что поел. Я ў экспедыцыю, мне трэба запас ежы. Отшмуреть, блин. А мне что? Я гэта ўсё вырошчваў. Ну так яшчэ... Дык я пакуль вырасце, я згаладаю нахрен. Добра, вяртаюся. Ніндзя ў шоку. Час ладить павукацит. Дык адключылі ж Что-нибудь придумаем. Ном-ном. Friendly Fire. Не такі уж ён і френдлі, я скажу. Так, дарэчы, далёка бегчы. Вера. Гэта моя дорога. Так, ты, хто ў гародах разбіраюцца, паліваць мае сэнс, каб яно заўсёды было трохі вільготнае, альбо не? Я ў цябе пытаю. Павукаабразны. Я не ведаю, насамрэч, я гаспадаркай мала займаўся. Окей. У ніндзі спытай, я ведаю, яна ведае. Ну так. Ніндзя. Трэба гарадскіх уратаваць. Так, тут Не, расці яно і так будзе. Я просто жадаю атрымаць нарэшце выбрацца з гароду, а то я тут бясконца я пасярыўся на ім. Яно так і пачынаецца. Вось спачатку ты набываеш хутар, а потым пачынаеш записываць аб ім відэа. Калі сухой палівай, калі мокрае сушы. А, вось, усё, разабраліся. Лагічна. Халера, дзе гэты каменчык? Калі яно загінае там, то дапамагае яму не загінаць. А, во, халера, каменчык схаваўся за дрэвам. Катыняка гэткая. Хочу там поглядеть, пойду. Это можна выкопваць адразу. Дзе там гэтая забудка? Нахрен пайшла. Бульба, цыбуля. Так, мы, дарэчы, дагэтуль не знайшлі камяністае плато. Ну так, с каменчиками тяжковато. О, доджик пайшоў, выдатна. Это ўжо летні дождик. Можно от его не ховаться. А, тебя. гэта дрэнна ці не? Мне ўжо мне паціцца за мою гарод ці не? Ну, я ж паставіў гэты самы грамаадвод, таму ўсё будзе добра.
Просто мало ли тут зверху, не ведаю, метеориты пачнуць падаць. О, ўсё скончылася. Ну, тут ёсць такое, насамрэч. А, блин. Ты думаў пажартаваць пра метеорыты, але тут ёсць літаральна метеорытны дождж. Чаму я не здзіўлены? Чаму я не здзіўлены? Што гэта за гуня такая? Куды вы мяне зацягнулі? Сімулятор Беларусі. Я так, карацей, буду называць стрымы наступным разам. Паждаў вырасці бульбу, а зверху метеорыты прыляцелі. Цудоўна. Тыповая палесь. Карацей, Я так тут у нас разумею. стэп. Мне горача. А як схавацца ад грачыні? Ну, як ты звычайна робіш, калі... О, сабакі ідуць. Ой, капец. Зараз працягне нам. Не, тут у мяне побач ёсць зубры, я да іх бягу. Карацей, я знайшоў велічэзны стэп, і тут да халеры зуброў. Калі нам спатрэбяцца зубры, яны ёсць вось тут така. Універсальная схема рамонту. Калі рухаецца і не павінна, і застужка, калі не рухаецца і павінна ВД-40. Ну, тут класіка, так. Что, где там собачки? Идите сюда. Людей куды-нибудь падалі, а? Ну вось я максимально далёка ад нашай базы. А, боже, Бахали А разубраў. ўсё. Але да вас таксама завіталі. А чаму яны такія Ну, хуткія? Яны сразу. хутчэй, чым звычайна. Не, просто А, тут довольно... каля мяне ажно шатыры. Яны нейк люта хуткія былі на мой погляд, не? Ау. Час крутіць казіначы. Чат патрабуе казіначы. Я пакуль мёртвы якраз самы час насамрэч. А што тут? Вока цвет? Это вось гэтая штука, вы пра гэта Так, казалі? это тут тое, што я табе распавядаў, так. А праз гэта можна праходзіць? Не. Слухайце, я каля свіней гэтых сабак цёгаю, а яны, бляха, загрызлі гэтых свіней. Добра. Ну, Добра, давайте, ребят. Цікаем. дзякуй зубры. Меню зубры ўратавалі шыкоўна, нарабілі мне мяса. Выдатна. Я зараз замішуся, каб з... Ай, паскуды. Мінус дзед. Хе-хе. А як Значит, толькі давёў да гэтых павукоў, ён мяне клацнуў зубамі па мне, паскуда. Ты І там заўжды яны ў гэтай счапіліся. сітуацыі лепш бяжы да зуброў, таму што Я быў надта зараз далёка. зубры яны ўжо не чырвонасракія, яны спакойныя, яны у цябе спакойна ўратуюць. Я разумею, але я быў у іншым на гэтым канцы. Я падумаў, што свінні з імі справяцца, таму там троху згубіў часу. Ну, свіняў трэба да халеры, каб даць рады. Тым больш, што зараз у нас летнія сабакі. Ты заўважыў, яны падпальваюць. Ралік, ты бачыш, што ў нас тут робіцца? А што у вас там робіцца? На нашай старой базе тут нейкая пачвара расплодзілася з гэтымі вочкамі. А, ну вось гэта тая расліна, пра якую распавядаў. Валера. Яна прарастае з цыбулькі. Я, дарэчы, магу у нас на базе гэткія пасадзіць 2 штукі. І што, яны будуць бараніць нас ад ганчакоў? Так. Вядома, таксама і нас будуць жэрці, але ну гэта нюансы. Яны хаця б за намі не будуць ганяцца. Ну так, у гэтым сэнсе яна зручная. Яна займае пэўную плошчу, і на гэтай плошчы спакойна сабе жыве. Так, 3 кавалачкі трусінага мяса, ё. Я працягваю шукаць камяні. Давайте ў гэты бок пойдзем. Там, дзе я памёр, там будуць камяні, бо я залутаў 3 велічэзных каменьчыка. В сэнсе квадратных такіх, кубічных? Не, звычайна. Ну, слухай, магчыма, яны ў тым баку.
Але спадзяюся, я тут таксама знайду. О, я зараз памру. Ужо ноч, а у меня нічога нема. А навошта ты так? Я тільки повернуся до хати. Добре, хай зжирають. Мінус дед. Угу. Прычына смерці цемра. Ну вось гэткага, дарэчы, на палесе няма. У цемры жыць можна. Ну, але трэба асцярожна. Парсічок, ідзі ў сраку. Ты ашалеў уначы бегаць. Такі ўжо халера агрэсіўны парсючок. Глядзім, як парсючка жерле, хопа. О! А, не паспеў забраць кавалак мяса. А дарэчы, на гэтых свіней, якіх зжерлі на маіх вачах ганчакі, чаму мяса ніякога не засталося? Ну, таму што ганчакі жаруць мяса. І ганчакі, і павукі, яны калі кагосьці забіваюць, яны потым ідуць і зжыраюць мяса. Не, потым, а там адразу не было. Ні кавалачка. Можа, гэта проста, што яны чырвоныя, а не звычайныя. А, дарэчы, магло спаліць. Яшчэ магло проста не дропнуцца, таму што з свіней дропаецца ў асноўным альбо свінячая срака, альбо кавалак мяса. Свіняча сракумпяк. А божухна, я уначы палез у балота. Гэта я трошкі не падумаўшы. Бяжым адсюль. Гэта лухта. Мне не падабаецца гэты план. Так, пасткі Карацей, гэта праверылі. не камяністая мясціна, гэта суцэльная. Мы халера вярнуліся. балота. Хто перамог? Перамог Bridge Constructor Portal. У нас уже один стрим быў. Гэта літаральна пабудова мастоў, але з парталамі. Ну, я ведаю, я праходзіў трошкі. Цудоўна. Ну. Хто галасуе за вяртанне сквада? Вяртайце склад. Дарэчы, для тых, хто не ведае, зараз у спісе ў чаце Та ёсць йо, галасаванне, там. красоты, грачыня. Рулетку я сабе яшчэ не пераключыўся, я ўсё яшчэ гэта самае чытаю. Распавядаю, у нас ёсць магчымасць выратаваць гульню, нават калі за яе ніхто не галасаваў, таму што, ну не ведаю, праглядзелі, не заўважылі. Вось, але гэта ўжо вырашаецца ўсёй суполкай, і каб вярнуць гульню ў спіс, гэта трэба нагаласаваць за тое, каб вярнуць яе ў спіс, галасаванне гэтае вісіць літаральна 5 хвілінак, там 10 можа быць. І зараз я вельмі бачу, што людзі ждаюць прыбраць яе са спісу. Вось, але адзін чалавек прагаласаваў вярнуць у спіс. Ну так ось і ўсё, і не трэба нікуды дзяваць. Файная ж гульня, ну. Што ж вы робіце, людцы? Так, а што з гэтымі вочкамі? Што гэта за... Ну іх... А, божка, зразумеў, усё, пытанняў няма. Калі чагосьці не разумееш, не абавязкова адразу гэта мацаць. У сэнсе. Толькі так і можна даведацца, што бяспечна, а што не. Ну, гэта не заўжды працуе. Напрыклад, у жыцці яно працуе не так. Так, карацей, на поўдні раз? у нас ні халеры няма камянёў. Карацей, глядзіце. Уважліва. Яшчэ раз паказваю для эксперымента. Бачыце, што робіць? Яно падобна на вочка, але ён ніякая нахрен не вочка. Это паша. Я згараю нахрен. Кусае за сраку. Так, занадта горача зараз. Кабзда. Так, добра. А адкуль у нас гэтая скатыняка? Ну, Аднекуль прыбегла. як думаеш? Адкуль у мяне Давайте маё яе- цело мёртвае? Вяду яе да зуброў. Ідзі сюды, скатыняка.
Гулі. Не, сюды глядзі, туды не глядзі. Так, все свое Ау. собрали. Дзякуй, зубры. Зубры далі рады. Все, выдатна. Ад спёкі дапамагае капялюш? Ну так. Ну, як капелюшы працуюць? Яны ось так і працуюць. А яшчэ вось я ж пабудаваў гэты эндатэрмічнае вогнішча. Ну, каля яго зразумела. Зараз чакайце. Ці ёсць у нас што-небудзь? А, у нас ресурсу няма для вырабу капелюша. А куды ён на капелюш падзеўся? трэба трава, Ну так, трэба бачу. збіраць травы. Ну, просто яе звычайна хапае. Ну, дык ўсё, што я збіраў, то ўсё ўжо Пабегаць размеркаваліся. Так, Ну, можна так 12. сказаць. Ось паскуды. А я казаў, що летом бухта. Слухайце, я ты водичкой поливаю. уяўляеце, ты ганчакі, якіх я прывёў да гэтых, да павукоў, яны з'елі павукоў. Що ж ти нарабіў? Пабачце, скуль я ведаў, што яны слабыя. Ганчак патрэбны? Просто мимо. Ядзіце да зуброў, що ви бігаєте по кругу. Уж зараз нож будзе, якія зубры. Бяры паходню, вядзі ўначы да зуброў. Я не паспеў яе паднесці, бо яны накінуліся і не далі мне сябе залутаць. Хе-хе-хе. Веди куда-нибудь зараз- еще, а? Это вот Я твой зараз сяб, трошки мой. посплю. Гау-гау. Добра, добра. Зробі вигляд, що я виспався. Ганчак, іди сюди. Алло, Ганчак. Алло. Я Заходь до саладзейшы, мене. бо ён за мною ганяецца. О, нарешті переключився. Що, застався? Так, ён каля мяне. А, Боже. Разберитесь уже с ним. Іди сюди, ну. Так, ну я не паспею туды да сябе. Ау! Що це було? Ралі ж прикинуўся лучше быў кацялком план. таму. Ну, я заўважыў нейкі, адбыўся нейкі стэлс. Ён мяне ігнараваў увесь гэты час дагэтуль. Ты вырашыў, што яно гэтак працуе. Ну так. Добра, пачакаем. Добрай добрай раніцы. Гэтыя халеры спяць. О, прачнуліся. Все, мінус ганчак. Мінус я. Супер хутка. Тим-тирим-тим-тим-тим-тим-тим. Так, ну зараз будзе раніца, ой, будзе спякотна. У мяне толькі 2 травы, мне яшчэ десятка патрэбная. Там яшчэ адзін ёсць на правым баку. Тут есть умение. Ну так. А як что? А як их мацаваць? М. Я шчыра кажучы, не памятаю, мне ўжо все прамацавана. А боже мой, вось чаму ему так просто? Трэба паклацаць па кнопачках. Наводка злева зверху націснай. Но мне пакуль ніякага вочка няма, таму што я мёртвы. Злева зверху. Так, добрай раніцы.
Так, во, пра Там сябе. На гэтай панелі ўнізе крайне правая гэтая самая. Вока А, слева ну. сверху. А якое вока слева сверху? ой, говняшка. Гэта проста звесткі. Магільшчык, хадзі А? да мяне, дапамажы, калі ласачка. А што ты там робіш? Ну, карацей, Дзе ты тут робіш? вельмі цудоўны баг. Ганчак захрас у маіх рэштках. Я не магу сябе залутаць. Ідзі. Ну, я направо ідзі. У бок гэтага сметніка. Ну, тут ёсць парсючок. А ганчака не бачу. Магчыма, гэта штосьці з серваком, таму што я тут ні халер не бачу. Ну, я зараз яшчэ раз памру. Бау-бау-бау. Бежим, гачок. А ўправа? Так, управа. Я Всё. за Ральфом просто побег, я вас пераблытаў. Я думаю, шо я ось побег управа і управа нічого няма. Падобна ж. Ралів, тікай. А божухна, можна не, калі ласка? Хотя бы 5 хвілін. 5 хвілін давайте. Дайте мне 5 хвілін. Куды мне бегчы-то? Гэта апошні. Бежыце до зуброў. На поўнач, на Божухна. поўнач. На поўнач да Ён зуброў. бегае хутчэй за мяне. Не. Калі ты не будзеш тыкацца галавой у дрэвы, ён цябе не дагоніць. Так, ён на мяне пераключыўся. Пабеглі да зуброў, шаноўны. Хопіць ужо забіваць гэтых. Я разумею, што іх лёгка забіваць. Так, усё. Я, карацей, не буду нават да вас лезці на базу, таму што не трэба 12 гэтых травічак. Я же бежу ўверх. Я іх тут пазбіраю, калі сябе. А да божухна, а можна не? Адчапіся. Нейкі пасіўны гэты ганчак. Пасіўна. Пасіўна-агрэсіўна, я скажу. Ганчак пня табе ў сраку, пабеглі ўверх. Ён неяк хутка губляе ўвагу і кідаецца на птушак. На птушак і на Ральфа. Горача. Пабег. Ідзі сюды, ёлуп. Во, всё. Павітайся з маімі сябрамі. Десять, 11. Яшчэ адную. І падох. Што там? А навошта? Ну, няма ў мяне капелюша, ну. А мне, дарэчы, я выпадкова лішне зрабіў. Так, я ж толькі надоечы пытаўся, ці ён дапаможа. Вы такі, вядома. Ён дапамагае, але ён не ратуе. То бок ён не абараняе 100%. У нас на базе ёсць кандзей. Там няма капелюша, я не дабягу да яго. А, ты просто не паспяваеш дабегчы? Тады трэба зладзіць экспедыцыю ратавальную. Зараз я зраблю Мне табе ёсць тэрмічны капелюш лішні. каменчык. А я літаральна вось выкидываю. Мне Я выпадкова яго зрабіў. Усё, я ўжо сам дам рады сабе. Не патрэбна мне ваша дапамога і ратаванне. Окей. Што на базе ляжыць, карацей, капелюшка яшчэ адзін. Галоўнае маць каменчык. Гэта літаральны запас холаду, які ляжыць у вас у кішэньцы. Я б не адмовіўся маць гэткі ў рэальным жыцці. Так, ну я наеты, здаровы. Што мне рабіць? А, я за золотом збіраўся. Карацей, зараз буду ладзіць экспедыцыю. Тут ні халеры няма. Так, усё. Трэба астыць і бегчы за сваім лутам. А навошта вогненная крапіва? Каб апекчыся. А, окей. Тут усё так працуе. Тут пішуць, не ўлазь, ты не лезеш. Я думаю, что тут любое пытанне можна па сутнасці адказ атрымаць, тыпу, ну, яно каб для таго, каб цябе забіць, вось для чаго яно патрэбна. Навошта яно патрэбна, каб цябе забіць.
жадаешь з раніцы каву попіць, а по тебе кава з'ядае просто нахрен. Ну было б прышпільна насамрэч. Такі бытавы хоррор просто. Табе гаўно збіраць, дарэчы? Регана кажа, каб стукнуць цябе, каб ты не выхваляўся. О, вочки, вітанкі, вочки. Як ви наєтые тут таке? Здається, наєте. Що таке? Ні, яшчэ не было. Тут нідзе нагадвае, што тут ёсць яшчэ мурашыны леў, які пад нагамі можа, не трэба? яму. Трэба? Можа, не трэба нам? Львоў нам не хапае якраз у жыцці. Менавіта не хапае. Такі прышпільнікі. Там балота, камары. Тыповае палесе. Ідзіце ў сраку, камары, камары, ідзіце. Ось. Добрая раніца, як вашая справа? А чаму? Слухай, стан каменя, зразумеў. Камень, типу, 25% гэта яго стан, а не на той, наколькі ён зараджаны. Так, так. Яго зараджанасць ты адсочваеш па ягонаму колеру. То бок, калі ён яскрава памаранчавы, гэта ён нагрэты цяплом. Калі ён яскрава сіні, то гэта ён нагрэты холадам. Дзякуй вялікі. Смачна есці. Не, ладно, я жартую. На. Не, так еш. Ну, добра. Я сабе трошкі гатую ежу ў паход. Угу. Ну, мне патрэбна зараз, я бы хацеў прыгатаваць што-небудзь. Дзе ў нас можа быць камень? А калі гэта скончваецца? У сэнсе гульня? Гульня ў сэнсе скончваецца. Ты жывеш на хутары, пакуль не памрош. Всё. Дык это я уже зрабіў. Скончваецца. Я шмат разоў гэта уже зрабіў. Паглядзі, што ён прыдумаў. Калі скончваецца? Давай ты ў родзе запытаеш, калі там скончваецца хутар. Калі Хутар там не скончваецца ніколі. Хутар? Колькі ўжо можна яго праходзіць? Доўга праходзіш? Нават у факторыі ёсць канец, таму што там можна пабудаваць ракету і паляцець. А гэтая гульня не скончваецца ўвогуле. У факторыю зараз нават гэта не канец. Ну так, там можна паляцець на нейкі астэроід, там пабудавацца. Не на іншыя планеты і, карацей, усё гэта. Ох, холера лето. Не люблю лето. Лето лухта. Так, куди я прибіг? Я трошки заблукав. Ну що, мої рослинки? Подпорядкуйтеся мне, я ваш господар. О, подъю я вас зараз. Будете ведать, як не расти. Аб'юзивные стосунки. Господар. Слухайте меня. А ты в огороде не так робишь, хочешь сказать, так? Ні. Навошта? Навошта так не рабіць, калі можеш так рабіць? Каб раслінкі паважалі. Летом траву косить треба тут раять.
Насамрэч вось узімку і ўлетку найлепшая ідэя, якая можа быць, гэта просто хавацца ад тэмпературы, загадзя зрабіў уже запасы. То бок вось больш-менш лагодная вясна і лагодная восень. За гэты час можна назбіраць усялякага і потым увесь астатні час просто нічога не рабіць. Слухай, такое пытанне, вось гэтае полымя, яно дапамагае супраць того, каб у нас не запальваліся прадметы на базе? Не. Окей. Таму што я бачыў, як адна штука з насення пачало загарацца. Бяжыш і тушыш. Супраць вагню дапамагае вогнетушыльная снежкакідальная машына. Але каб яе пабудаваць, нам трэба здабыць золата. І вось я зараз хаджу, шукаю золата. Угу. Нормально, каб сцюджаць патрэбна золата. Нормально, ўсё лагічна. Не, золата патрэбна, каб зрабіць правады. Што гэта за месца такое? Улетку спякота смяротная, узімку холад, увесну залівае, увосень невядома што. Ну, Беларусь. Палессе. Вітаю на Палессі. Ага, во, здаецца, знайшоў камяні. Вітаю. Мимо привіт просто пролетає, так стоїм. Я занята своими справами. Я вивчаю магчимості улетку, ведаєш, куди можна дойти улетку? Нікуди. Тому що лето лухта. Соціальний конструкт. Суцільна бздура. Треба. Дик може і покосим траву? Можна покосити траву чи ні? Чому ні? До речі, а там сажалки гэтыя улетку, яны не высыхаюць, не? На балоце? Здаецца, не. А, так, спробуем. Так, тут птушечки у нас. Я уже забылся. Золото. Ну і крамяні таксама будем зараз збіраць. Таксама я зраблю сабе эндотэрмічныя. Размова з раслінкай. Расці праклятая рэч. Ну што, дапамагло? Ну, я ж кажу, тут вы гарадскія жыхары такія. А што рабіць на агародзе? Гэта класіка. Ну, просто у цябе яшчэ персанаж гэтакі адпаведны, то бок. Такі суцэльна невясковы жэўжык. І не дабягоў. Дабег. Ой, мать. Фіншую. Так, трэба залозы знайсці ды з'есці. Так, ну чым займацца пакуль лета? Сиеста. Сиеста. Сиеста, я тут пашу без конца. Просто не скончивается праца. Што, прапануеш лейку зрабіць, табе дапамагаць? Я нават не ведаю, хто-небудзь падмяніце мяне на агародзе. Я нават не пэўнены, што ён насамрэч дапамагае гэты гарод. Ну вось я зараз паліваю, угнойваю, але ежы столькі ж, ну тыпу прям столькі ж. Дзве дошкі і вяроўкі ачмураць. Я ўвогуле ў экспедыцыі на іншым краі кантыненту збіраю золата. А ты сачы, каб добры агарод. Так, а сэнс ад яго? Я просто літаральна адчуваю сябе прывязаны да агарода і нічога з ім зрабіць не магу абсалютна. Я спадзяваўся, што калі я буду паліваць, што калі я буду садзіць, то я буду вырошчваць ежу тыпу на ўсіх і яшчэ можа вольнага часу знойдзецца. Я на сябе вырасціць не магу нармальна ежу. Чым сэнс яго тады? Ты даш рады. Я веру ў цябе. Это типу, я упэўнены, типу, адчыніць любы гайд па гульне, і яно скажа, типу, не займайцеся гародам просто. Ён бессэнсоўны. Не, я дакладна ведаю, што нельзя
Ну, сколькі там было, здаецца, 3 градкі. Яна на 3 градкі вырошчвала столькі, што мы просто не маглі зжэрці ўсё. Ну вось неяк у мяне адчуванне, што я нешта не тое раблю зусім не тое. Так, Ралев, дзе набіраць, ты кажаш, у сажалкі? У сажалцы там у... А што гэта свеціцца такое? У вадзе плавае. Не лезьце ў ваду. Яно вылезла. Выскочил. Мы не лезем, яно вылезла. Хаця і Павітайцеся. сажалка ёсць там На поўдні. на балоце. Так. Каменчыкі, выдатна. Добрай раніцы. Ці жывыя вы, хлопцы? Паведамленняў не бачу, значыцца жывыя. Я просто кажу ж, на іншым Так, краі читаю. кантыненту мне можа не паспяваць прыходзіць паведамленні. Тебе Edge. Экспедыцыя нумар 34. Так, золата трэба набраць з запасам. Перанесці кустоў да базы, а як кусты-то... З дапамогай Тут ёсць- рыдлёўкі можна выкапаць. Просто у нас тут даволі шмат кустоў насамрэч навокал, просто што... Ты глядзі ты, якія карысныя. У тым сэнсе, што Ну, ягадныя. ягадныя, ну, чым пажадана тыя ягады, якія сакавітыя. А, слухай, я іх выкапываю, і з іх толькі галінкі застаюцца. Чосьці ты не даеш рады. Я не ведаю, я кажу, як мне сказалі. Штосьці не тое. Грибы, Грибы, ну, грибы-то і так, як би, гриби ще не дійсно самі собі ростуть. Так, ну зараз куфр загориться. Туши. Так. Гранацыя золота. Просто вось гэты Зараз- гарод, так. Я Ён... уже хутка буду дома. Ой, блин. А, я натиснул. Холера. Я націснув памерці. Я натиснул не то, мне, я думаю, у меня мотыга в руках, и оно, ну, нават не мотыга, а... Типу, я натиснул пробел, и оно такое, ну, выкопаю-ка я гэтую штуку. Гэта яшчэ што? Ніколі не хадзіце, калі у вас у руках кувалда. Таму што вы тады проста будзеце разбураць усё наўкол. Вось гэта сапраўды крыўдна. Так, 19 золота. Так. Ну як тут гародзіць? Ну, яно расце, типу, але глядзі, яно вот вырасце, і гэта літаральна одна такая штука, гэта одна раслінка, так, і гэта будзе одна бульба, одна вырашае поўнасцю. І ў выніку, калі паглядзець на ўсё гэта, то гэта насамрэч 3 фрикаделькі. Разумееш, так? Як бы бессэнсоўнасць На маіх дзень дзеянняў. для 3 чалавек, да. Вау-вау-вау. Да мяне завітаў халера. Мурашыны кароль. Забійны агарод вельмі вялікі. Во, мне ніндзя кажа, што забіць. Ён таго не варта. Я кажу, першы гайд адчыняеш, ён бы сказаў мне, што ён таго не варта забіць. Не, ён таго не варты на гэткім узроўні скілоў. Ага. Маленькі нюанс. Як мы гэта прапусцілі раней?
Ягоды лягчэй. А як перасаджваць іх? Ну типа я калі падыходжу да куста, ну веткі просто пераўтвараюцца з лапатай, з рыбёўкай маёй. Ну, Што я не зараз так я люблю з імі? прыбягу, пагляджу, чаму там. Магчыма, ты намагаешся выкапаць высохшы куст, і ён адразу... Ну блин, зразумела, яны ўсе тут гэта самае высмажаныя. Я павінен яго усё зразумеў. Это маленькие важные нюансы вы пропускаете кожны нахрен раз. Ну, усе табе Так, дед Максим, план номер 2. Забівай на гэта сам нагарод полностью, полівай кусты. Вось гэта навокал, якія у нас ёсць. Каб у нас былі гэтыя ягоды? Яны ягодкамі буду так. Ну так. І іх можна перасадзіць бліжэй да нашай базы, але іх спачатку трэба угнаіць. То бок яшчэ трэба завітаць да зуброў і пазбіраць гаўно. А навошта іх угнойваць? Ну, калі ты іх перасаджваеш, яны трапляюць у новую глебу, нязвыклую. Сфармулюем гэтак. Окей. Каб кусцікам было прыемненька, каб яны звыкліся і пачалі рабіць ягоды. Ралев, а можаш са мною паглядзець? Тут ёсць такі куст. Вось гэты. Глядзі. Можаш яго выкапаць і там пасадзіць бліжэй да базы? Ну давай паспрабую. Той бок трошкі. Бо ён значна больш прыносіць. Нам прыносіць. патрэбна гной, рэальна, ну то бок. Гной патрэбны, таму што інакш яны ўсе гэтыя... Каля нас лес палае. А што вы там ужо панарабілі? Нічога. Нічога. Я нічога не цісну, яно само. Ралев, хадзі сюды. Я іду. Перда гарыць. Паскуда яка. Выглядзі на ветанок. Што у вас там адбываецца? Усё, я падох. А навошта? Я жыву дома. Навошта? Лес гарэў. Мы его тушили. Сур'ёзна? Так. Ён гарэў вельмі так весела гарэў, карацей. Так. Ну, карацей, мяса якое? Бацька ў дома. Магу даць табе 4 ягодкі. Кидаю казан. Ладно, альбо так. Ягодки? Ну ягодки, сам добра. Трэба пабудаваць снегакідальную машыну. Насамрэч ужо хутка скончыцца лета. Цвіль дапамагае? Гні... О, блин. Халера, і льду ж няма. Ну так, это ж таксама ўгнаенне. Я не думаў, што гэта ўгнаенне. У нас жа ж цвілі да халеры, вось 300 поўныя. Все, зараз мы гэта ўсё вырашаем. Халера, я паназбіраў золата, і гэта было дарма. Кого? Зараз зажывем. Каб зрабіць снегакідальную машыну, яшчэ трэба льду здабыць, а ў нас льду няма. Ну так, трэба загатаўляць было ўзімку, так? Ну. Трэба было загадзя падумаць. Ну, затое цяпер будзе да халеры золата ў дома. Будзем яго жэрці. Падаецца. Ну, ладзіў я на гэтую штуку. А дзе моя... Што за хрэнь? Куды я ж знікаю кожны раз? Не ведаю. Не ведаю. А что сразу я? Ну что же? Зараз яшчэ пошукаем пажэрці.
А, дарэчы, я ж з рыдлёўкай і зноўку на экспедыцыі я магу такіх добрых кусцікаў панакапаць. Дзесьці тут быў файны кусцік, калі не памыляюся. А божух, ну ён высахшы. Высмаглы куст сакавітых ягад. Бедненькі. Тады Што ён з траулерам? да цябе завітае. Як траулер працуе? Я яго ніколі... Тут трэба штосьці закінуць, напрыклад, насенне, і тады ў яго заплывуць рыбкі. Насення. А забудкі, напрыклад? Не? Магчыма, Не можа спрацуе, быць. паспрабуй. Не працуе. Добра. Трэба падняць яго, закінуць ўванутр, апусціць яго. Зразумеў. Блин, пакрыху, можа, навучуся. Раней ці пазней. Ну, і потым пачнецца хутар. Зараз просто пакуль гэта пакутар нейкі. Гэта нармалёва. Яна заўжды так на пачатку, а потым уцягваешся. Яшчэ трошкі і таксама пачнеш здзекавацца з гарадскіх, пасмейвацца. Гэта самае вось Аргана правільнае пытанне задае. Ці можна злавіць птушку, каб яна яйкі несла? Можна. Але клетку трэба зрабіць там з золата таксама. А боже, пачынаюцца клеткі з золата на халеру. Так, так. Ну, Ну, таму што гэта фактычна адзіны метал, які дастаткова мяккі, каб мы яго маглі апрацоўваць тут така. Усё насамрэч Мне лагічна. падаецца, з гэтым мяккім металам яго і птушкі могуць добра апрацоўваць і выбрацца нахрен. Ну, не настолькі мяккі. Мясцовыя дрэвы нас з'есці спрабуюць у сэнсе. Хіба гэта дрэнна? Я ўжо ні ў чым не ўпэўнены. Я нават не ўпэўнены, ці яно гэтак у сапраўдным сусвеце ці не, таму што здаецца гэтак жа сама. так, кажаш, зерніка пакласці трэба, так? Так, так. Так, смажаныя каштанчыкі. Зараз пажараем. Каштаны яшчэ хіляць. Неблага. Доўгія пальчаткі, віншую. Всё, я готовы. Так, там бульбіна, давай каштана. Я буду гатаваць. Смачна есці. Першая гэтая страва у нас будзе з рыбы. Самі наловілі. Лайчынкі. Каб вас узнагародзіць, я вам нясу гніль. І кветачкі. Трошкі няўдалая была экспедыцыя. Опанькі. Так. Блин, хутка рыба ловіцца? Ну дык. Гэта нейкая лухта тады, гарод, адно Гарод, насенне, так. шмат часу вырасціць, атрымаць бульбачку. Траулер акіянічны закінуў, я толькі закінуў, яна адразу вылавілася. Што за хрень? Колькасць намаганняў просто нават несуразмерная. Ну, праўда, у гародзе насенне як дадатковы просто яшчэ яго атрымліваеш. То бок, ну, ён без конца, а тут мне насенне патрэбна без конца шукаць. Ну і плюс рыба можа скончыцца. У пэўнай мясцовасці яна, карацей, гэта не вычарпальны рэсурс.
Окей, ладно. Так. Що? Я ведаю. Так, карацей, я намагаўся вас абараніць, але ніндзя прапануе зрабіць павучыную ферму. Павучыную ферму. Гэта дужа небяспечны бізнес, але пры гэтым нажорысты. Глядзіце, як гэта працуе. Я зараз патлумачу. Прыйшоў эксперт. У нас да халеры павукоў. З павукоў можна гатаваць цефтелькі, вось гэтыя фрыкадэлькі. Іх можна лавіць бяспечна з дапамогай пастак. То бок вакол кокана, пакуль павукі спяць, ставіць пасткі. Нават ніякай прынады не трэба, проста шмат-шмат пастак. Потым з пастаках проста вынаць і забіваць у сябе ў інвентары, то бок без змагань. І гэтак атрымліваецца кавалак мяса. І колькі за дзень такіх павукоў налавіць можна? Да халеры. У залежнасці ад памера кокана ад 5 да, божух, наколькі там, здаецца 15. Імбова. А мы тут гарод. Паліваць, ратаваць. Ну, просто гэта ўсё яшчэ небяспечны бізнес, таму што павукі могуць вас зжэрці, можа прачнуцца каралева з жэрці і шмат усялякага гэткага непрыемнага. Трэба асцярожненька гэта рабіць. А у вас з гэтым трошкі праблемы. Ну, як сказаць, трошкі. Нормальныя такія праблемы. Ой. То што робіш? Я хацеў яго выкінуць, а ён націснуўся. Ну, віншую. Усім, давай. Ось. Всё. Так, для таго, каб рабіць пасткі, трэба трава. Траву лягчэй за ўсё паназбіраць вунь там. Окей, тады я зноўку пабег у экспедыцыю. Та ты можаш скокнуць у тэлепорт. Там каля нашай базы ж поле вялікае. А, там таксама ёсць? Угу. Ну яно не той, каб вялікае, але таксама да халеры травы. Нармалёва. Колькі яшчэ будзе гэтае лета, што не адбегчы далёка? Не ведаю, калі шчыра. Я ж кажу, лето – лухта. Дуже не люблю лето. Попкорн? Откуда мне попкорн у руку? Попкорн, хутчэй за ўсё, утварыўся, у цябе была кукуруза, і яна на сонцы ператварылася на попкорн, таму што было да халеры горача. Настолькі у нас горача. Ну так. А ты не заўважыў? У мяне тут літаральна вось я зараз стаю і гляджу, як на сонцы запаліўся трусік і бегае гарыць. А чаму дрэнна? Ён патух, ён Гэта пабегаў і ж патух. жывы аэрагриль просто. Натуральны. Ну так. Дарэчы, цікава, калі пакінуць мяса, яно загарыцца ці ператворыцца на тык. Трэба будзе спрабаваць як-небудзь аднойчы. Ой, у Лес нас база гарыць, лес гарыць. Так, мне падаецца, трэба ссекчы гэтыя дрэвы каля нас, не? Ну, это добрая думка. Можа дапамагчы. 3 здоровья у меня осталось, я уже не могу ничего тушить. А, не, база. Не, нет. Не сгорай. И купоры горать, боже. Так, Ну, у мяне тут згарэла я. просто ўсё, у мяне няма нічога. Толькі запасаў было, і ўсё пагарэла. Ну так, капялюш згарэў, У нас база прылады, горит.
Заплечник З сгорел. базы. Ой, боже. Лейка сгорела. У нас варштат горить, алло. Яна пустая, Надо гэта паспрабаваць, а лейка. які сэнс? Ну, типу, што мы з гэтага выйгрываем? Ну, досвід. Ну, типу, мы досвід зараз атрымліваем. Ну, у том сэнсе, я думаю, табе прапануюць нанова пачаць сусвет. Ну, гэта літаральна тое ж самае, што будзе, што і зараз. Типу, толькі зараз у нас хоць штосьці ёсць. Ну, зараз, я так разумею, ўсё згарыць. Не будзе нічога. Ну, горить, так, горить. Добра гарыць. Зато і зала будзе. Ну, типу. Опа, мінус гарод. Нават яе не будзе. Таму што яе зьме вецер. Я вам кветачкі Я зараз прынесу гэта на папярышча. Стекаются. Все здзекуйся, просто у меня шмат кветачак. Это адзінае, што я вам зараз магу запрапанаваць. Ну, в принципе, неблага так-то. База часткова ацалела. Зараз толькі трэба ўсё аднаўляць. Шкада. Халера, не туды Я пабег. пакрываю навучанне ў гэтай гульні жэстненька. Я ў Dwarf Fortress сябе адчуваў камфортна. Dwarf Fortress суцэльная камфортная гульня. Ну, я скажу, што так. А божух на Траулер таксама згарэў. І я нагадваю, у нас гэта невысокі ўзровень складанасці. Гэта звычайны ўзровень. Дзякуй Богу. Дзякуй Богу. Яшчэ не хапала. Ну вось на наступны раз ужо будзеце дасведчаныя, магчыма, пачнем больш высокі ўзровень складанасці, не? Не. Дакладна не. Куфарчык Я нават цэлы, падумаю, як бы пусты цэлы. знізіць яго так-так, каб хоць штосьці карыснае рабіць. А здаецца, можна, так. Можна Не, ну мы зніжаць у які заўгодны нейкі момент. ўзялі. Мы ўзялі, типу, не самы просты, але... Слухай, у Максіма нейкая засвоеныя гэтыя навыкі ёсць. А ў мяне што, у мяне це мае навыкі, так, дзе іх А паглядзіць? ты ж гэты самы. Вочка, паглядзі, ёсць у цябе злева ўверсе. У мяне няма ніякага вочка, я не ведаю, не бачу. Вочка выскаквае, калі ёсць што прамацаваць. А ў мяне няма а ў мяне што? Я ўзгадаў нарэшце, што гэта за вочка. Вочка з'яўляецца як паведамленне аб тым, што трэба прамацоўку зрабіць. Просто яно мяне ні разу не з'яўлялася. Якім Таму чынам? за ўвесь гэты час ты нічога не вывучыў. Не Ну, навучыўся. атрымліваецца, што так. Так, вось я вас зараз буду вучыць. Карацей, калі ў вас здарылася такая бяда, што штосьці згарэла, трэба ўзяць кувалду, шваркнуць, і вы атрымаеце палову рэсурсаў, якія былі вытрачаныя на пабудову з гэтай рэчы. Казан можам зрабіць там ці што нам трэба зараз? А, варштат нам патрэбны. Варштат зараз. Я дарэчы, Казан трэба. просто праверыць, Максим, у цябе і колькі часу ёсць? Яшчэ. Ну, літаральна хвілін 10-15. Окей, ну просто ведаць. Ну, Скончыўся? мне падаецца, ось маё проста назіранне, мне падаецца, пад час гэтага стрыма у нашай базы стала менш, чым на пачатку. Ну, ты памяняў участку базы на досвед, разумееш?
По курсу. По вельмі дрэннаму курсу. Вельмі дрэннаму. так. Набыць даляры ў Беларусі атрымалася. Лепш было ўзяць крэдыт на кароткі час. мармур. Хопа, вось і каза новая, а вы скардзіліся. Все у нас добра, глядзіце. Все як было. Нічога нават не здарылася. Амаль што. Ёсць толькі невялічкі недахоп па ежы. Ну, Дарэчы, а вы заўважылі, што у нас пачынала гарэць злева менавіта? Ну, 2 разы так. Ну там лес быў, лагічна. Спакойна. Куфарчык намагаўся запаліцца. О, я тут толькі гэтым і займаўся, што ты куфары тушыў. Справа ў тым, што калі ты тушыш, ты ўсё роўна падпальваеш сабе крыху, а калі ў цябе за максімальны запас 10 здароўя, то гэтая па сутнасці 3 куфары патушыў і ты труп. Таму што трэба карыстаць лечку. А лечкай таксама падпальваеш, не? Ну тыпу, калі я дрэвы тушыў, мілечка падпальвала мяне ўсё роўна, я ўсё роўна гарэў. Не, ты просто набліжаўся занадта блізка. Калі гарыць дрэва, то так бы мовіць, плошча цеплыні большая. Дык, а з куфарам бяспечна можна лейкай паліваць? Ну, здаецца, так. Значна больш бяспечна. Это ж мне лечка новая патрэбна, тому што мінула это таго. Дык вось ляжыць леечка, палівачка, бачиш? А, да, давай. Оп. Гэта я скіну і... Так, где у нас тут водоемы? А, тут есть. Чуть ближе есть. Нешта ягоды не растуць. Поливать трэба. Улетку Так я она дуже политая. дрэнна растуць. А, типу прям патрэбна да халеры, іх такая вялікая колькасць, што каб гэта не было праблемай, так? Яны спачатку перастаюць ствараць ягадкі, потым высыхаюць. Просто яно не дае паліваць, а калі яны ўжо, ну, палітыя. То бок яно, па сутнасці, просто чакаеш, пакуль яно падсохне, і тады паліваеш. Паспрабуй закідаць свіллю. Хоба, здабыў вады. Але там сохнем трэба паліваць. Не, так я паліваю, яны просто ў цудоўным стане. Праблема ў тым, што гэта не прыводзіць ні да чаго. Типу, я просто результата сваіх намаганняў усё яшчэ не бачу нешта. Ну слухай, калі ты жывеш на хутары, ты ўкладваешся ў бясконцасць, то бок пасля таго, як ты ўсё наладзіш, у цябе вось на ўсё твоё жыццё будзе агарод, ежа. Просто трэба наладзіць. Так, што я хацеў зрабіць? Я хацеў у нас згарэў куфар з цвіллю, так? Ой, шкада, у нас там цвілі было да халеры. Шкада. Цяпер трэба рабіць нанова. Я насамрэч увесь гэты час ішоў рабіць пасткі. Такое нахрен. Праз спёку нават травы няма. Можна было б завітаць да яшчарак, але яны далёка дужа. Вітанкі, зубры. Трэба зарабіць. Дзе мне запечнічак ўзяць? О, кальмары. І з травою у нас праблема, так? Так, уся трава пасохла. Літаральна як кусты.
Пум. О, лясны пажар. Я нічога не бачыў. У мяне ёсць Тут падазрэнне, што кусты, якія блізка каля полымя дэтэрмічнага, яны не... Пачакайце-ка. Дрэва асцярожна. Так. Мне падаецца, яны не... Вось гэтыя тры кусты, я не паліваў ні разу, вось гэта 4 нават кусты. А вось гэта я паліваю час ад часу. Мне падаецца, гэтае дэтэрмічнае вогнішча бароніць іх ад высыхання. Ну, досвід. Магчыма, яно сапраўды так працуе. Прыцягвае назіранне. І... Пау! Лухту нейкую атрымаў. Гача спрацавала абы-як. Ну, я так разумею, дзеду ўжо трэба в укрыццё. Гэта было. Зараз нам будзе гамончык. Я чую нейкага боса. Нам. Оу, оу, оу. А, гэта ж гэты. Гэта ёсць. Толькі Мурашыны гэтага не леў. хапала. Да Што нас гэта? гэта мурашыны леў. Так. Даволі паскудная халера. Як вы Ну, маглі мы заўважыць. заўважылі. Просто дед Максим где стаяў, там і памёр просто. Як бы. Што гэта было? Што гэта такое ўвогуле? Гэта мурашыны леў. Ён перасоўваецца пад зямлёй і робіць Ага. землятрусы пад нагамі. Ён з-пад зямлі гэта зрабіў. Так, Зразумеў. А як яго выявіць, калі ён проста поўзае там? Трэба рухацца пастаянна ці што? Так яго чутна і трошкі бачна. Па зямле ідуць усялякія гэтыя самыя расколіны. Ну, дарэчы, ягоная асноўная фішка ў тым, што ён разбурае пабудовы, і ён нам разбурыў не той, каб шмат. Фактычна толькі дзеда і гэтага самага. Не той, каб шмат. А вось гэтая зямля пашкоджаная, яна вернецца ў нармальны стан? Яна адхіліцца, але з часам яна ось доўгі Я час не магу так яе будзе. перад лёгкай перакапаць, не? Не, Халера нейкая. Ну што, зараз будзе дзень? Можа, на гэтым усё, не? ну Я так. думаю, што на гэтым усё, тым больш, што ў мяне скончылася святло. О, цудоўна. Захаванне адбылося. Я прапаную на гэтым скончыць. Як вы атрымалі задавальненне? Нейкія пакуты. Не, даже сумнеўныя просто такія. без Да. конца. Не, сёння сапраўды пакутліва, надта пакутліва было. Шмат смерцяў і... Спадабалася. Я просто... не насралі. Добрый канчатак. Я Вось знаю, вось яшчэ такі не сёння быў пробую. стрым. Вось такі сёння быў стрым. Вось гэты вось у капелюшы бегаў і смяяўся над намі, а мы паміралі просто. Пакажэ. Не, мне спадабалася. Ухваляю. Бессумнеўна. Я не здзіўлены, што табе спадабалася. Выклікае зараз праблемы абвяшчэння стрыма. Добра, усім жадаю добрага дня. Мы пабачымся ў панядзелак і будзем далей працягваць наш 9 Original Sin. А мы ўтраіх будзем сёння скончваць. Можа быць, я не ведаю, Магільчык, ты яшчэ будзеш працягваць сабе Я стрым збіраўся нейкі? паглядзець адну дэмку, там штосьці цірткі запрапанавала, таму можаце Ага. ладзіць рэйд да мяне. Ага, добра, тады мы ўсе рэйдуем да цябе. Усім добрага дня, добра вам адпачыць. Было весела, калі вам падабаюцца гульні, галасуйце за іх, будзем збірацца яшчэ. А на гэтым я адпраўляю вас да Магільчыка, а сам буду спыняць стрым. Такая вось халера. Добра, надоўга не развітваемся. Усім пакуль. Там нешта загарэлася. Вядома. Адпраўляю. Наступного разу дазнаемся, што менавіта. Ну файная гульня, боже.